Добрый вечер. Добрый вечер. А что это значит? Значит, день был по-доброму начат. Да, все так, все правильно говорит Марина. Мы очень рады, очень довольны вас приветствовать обычным вечером в субботу, 22 ноября, время Минское, 20 часов и уже 1 минута. Видит Бог, мы начали в 00, но, понимаете, Она запела. Электричество, знаете, это вот все, да. Да, значит, обычный вечер. Как в будние дни утром мы начинаем с погоды. Важно сказать, что на завтра в Беларуси объявлен оранжевый уровень опасности из-за снегопадов сильных. Поэтому Готовьтесь. Оставайтесь дома. Ну, эту работу вообще. Вот, можно, чтобы совершенно точно остаться дома, напиться сегодня в усмерть. Великолепно. Ни к чему не призываем мы здесь никогда, но почему бы нет? Ну, как одну из дорожек, просто усланных другими людьми и соседями, просто рассказываем. Один из вариантов. Опция. Сегодня к нам в гости придет Сергей Подсосонный, замечательный журналист, писатель, преподаватель, вот, исследователь творчества Достоевского. Хорошо, мы тут пока исследователи творчества инстасамки и шамана. Вот мы Грешны, погрузим его в грешны. Необычные для него условия, посмотрим, как он будет. Глубины. Да, как вывернется. Он вывернется. Это я беру на себя. Что еще? Значит, естественно, темы, которые мы предложим вам, они предложатся нами через минуток 5-6. Пока приветствуем чат. А чат — это самое Нет, важное, подожди, самое мы пока главное. никого не приветствуем. Нет, и уже пишут люди. Подожди, никого не приветствуем, пока лайк не поставили. Я про Даже это и говорю. я не, лайк не поставила, я тоже не имею права никого приветствовать. Программа Если не началась вообще. вдруг вы не поставили лайк, не подписались, или если вы имеете такую возможность задонатить, да, и не задонатили, ну, так говорится, Бог вам судья, но лучше это сделать. И вот именно на этом Кто мы. знает, как карма работает, я не знаю лично. Карма? Да. С 9 до 11. Но для этого надо с чем-то туда прийти, правильно? Друзья, не забывайте про донаты. Ссылочка на Buy Me a Coffee находится в описании к этой трансляции. И мы также даем ее в наш чат. 10 евро от AG, просто без слов. Дзякуй вялікі, скарбоначка Барадзеда. І кожную раніцу і кожны вечар перадайце за прагляд 5 евро. Дзякуй вялікі. 35 Дзякуй евро. Вялікі, да. Регулярная подписка. Спасибо всем, кто это сделал. В общем, если вы вдруг захотите подкинуть какую-то тему, подкинуть на вентилятор, поговорить о чем-то с гостем, вы, Донатьте, пожалуйста, пишите, донатьте пожалуйста. Вместе с комментарием, мы точно это прочитаем. А одной из тем, конечно, как вы могли догадаться, сегодня будет промах Криштиану Роналду, очередной промах. Кстати, можете проголосовать в нашей голосовалочке. Репутационный. Да, какой из промахов Криса реально зашквар? Это то, что он не выиграл чемпионат мира, а Месси выиграл. Это то, что в 40 лет он уже мешает сборной, и ему партнеры по сборной уже кричат: «Уходи!» Вместе с болельщиками он все не уходит. Он держится золотистыми пальцами, да? Да, золотыми. Он отмывает репутацию шейхов в Саудовской Аравии, позор, или отмывает репутацию Трампа, дно. Пожалуйста, голосуйте за один из вариантов, пока что Трамп в лидерах. Ну и быстренько приветствуем Быстро. Прывітанне з Токіо, ничего себе. вас. С Токио? Нормально. С Токио. Ничего Из себе. Жаркой 40... 40 бы? Не знаю, пока не дошел я. Елизавета, вряд ли она шутит над нами. Сорокаба. Сорокаба. Ищи, гугли. Пока ты гуглишь, Минутка. Я прочитаю привет из Рима. От Миндича. Сорокаба — это Миндич же в город Израиль, а? И муниципалитет в Бразилии. Ничего себе, штат Сан-Паулу. Вот это вы забрались, Елизавета. Офигеть. Вау. Вот это да. Так. Мюнхен так. вітае нас. Рим уже говорил, Ливерпуль, Go Show запускает Вожик Патриот. Гау Шоу с недавних пор у нас. Марин сегодня черно-белая, а вы цветность добавьте, контраст, что там, настройки Знаешь, подкрутите. замечательный анекдот про Ребе, когда приходят два еврея к нему и говорят: «Ребе, разреши наш спор». «Что случилось?» Говорит, «Черный же это цвет». «Ну, конечно, цвет». «Ну, а белый это что такое?» Ребе говорит: «Ну как, тоже цвет». «Ну вот видишь, — говорит один второй, — я тебе цветной телевизор продал, а ты мне дуришь голову». Из Тель-Авива, кстати... Нас приветствует. Стоп, Миндич из Рима, из Тель-Авива. Миндич, спасибо. Нойс чтобы приветствует Париж, Просто Рудобелка. Да, один и тот же человек из двух разных городов, это означает, что это Буэржан наш. А, переименовался. Знаменитый, да. Паўлінка, паўночная Нямеччына са снегам вітае, нарэшце субота, і вы робіце вечар больш прыемным. Няхай настрой мяне, як у Канстанціну ў адным з этэраў на тыдні, увесь час песенка Масяні ў галаве. Ай, ты, слушай. Ой, мы этим вечером буквально собрались для того, чтобы вытягивать нас из настроения утренних Утреннего, эфиров. Утреннего, утреннего. Да. Поэтому держитесь, мы держимся вместе с вами. Менск вітае. Калі не цікавішся футболам, як адказваць у апытанцы, пытае нас адзін з нашых гледачоў пра Роналду. Адкажыце, што Трампа абельвае, і гэта дно. Хорошая будет подводка Мгм. к эфиру. Менск, Стокгольм. Ёсць Рудабелка. І все, мы сустрэліся с Так, тобой. ну и прекрасно. Хотели быстро прочитать приветствие. Прочитали. Могилев. Сан-Франциско вітае. Могилев, Днепр, в вышке, ура. Вот это да. Прекрасная Лодзь Вот с это вами. да. Сколько всего про Лодзь писали на неделе депрессивного, а тут прекрасная. Вот так-то. Цудоўна. У кого такое было, пытае Павлінка, каб БЧБ адэкватныя сябры станавіліся яе бацькамі? Вось пагутарыла з О. сяброўкай праз год, яна цяпер любіць Луку. Не, это сплошь и рядом нормально. Серьезно? Да. Первый раз такое Не, слышу. там очень много кто в мирное небо над головой. Ну вот, конечно, он плохой, но вот смотрите. Ну, Вот. смотрите, в Варшаве мирное небо. Не, при чем тут Варшава? Ну вот, да. Нет, те, кто внутри страны, имеется в виду, да. Ну, защитная реакция, да. Что ж Минск, делать? Могилев. Цудоўна. Очень много Могилева. Спасибо. Продолжайте использовать чат по назначению. Тут, тут Так, и Калифорния, еще Mountain View с нами. Mountain View. Дзякуй вялікі. Продолжайте, пожалуйста, писать. Мы будем постоянно возвращаться к чату, Катя. спрашивать, что вы думаете по поводу разных новостей. Катя из Нью-Йорка, слушай. Хорошо. Погнали, начнем так, разомнемся с мемчиков. И Марина принесла, и я кое-что, правда, не совсем это мем, но это классный видосик. Да все у нас не мем, жизнь наша мем. Давай. У меня тоже как будто бы не мем, но мне было ужасно смешно. Встретился, помнишь, мэр Мамдани, мэр Нью-Йорка. Мэр Мамдани, да. Мэр Мамдани. Знаменитое грузинское мэр вино. Нью-Йорка, который вызвал много, конечно, споров, но тем не менее, он такой ярый антитрампист. Он назвал Трампа в одном из своих интервью фашистом. И вот у мэра Мамдани встреча с Трампом. Внимание, я все переведу. I called the president a fascist, and your answer Вы was, назвали как-то President Trump and I have been clear президента about Трампа our positions and our фашистом. views. Считаете ли вы до сих пор, что президент Are you affirming that you think President Trump is a fascist? Трамп фашист? I've spoken about. Я хотел Okay, you can just сказать. say yes. Okay. It's Он easier. попытался оправдаться, там говорит, It's просто easier скажи than «да». explaining. I don't mind. Легче, чем объясниться. И Мамдани говорит, да, фашист. Великолепно. Нормально, хорошо. Просто, с одной стороны, конечно, теперь слово фашист, насколько я понимаю, приемлемо в политике, да, все, мы возвращаем. А с другой стороны, ну, хотя бы не Это пришлось как Мамдани врать. Это как такой тонкий момент политический. Я тут в эфирах периодически, особенно на этой неделе, учитывая этот план Трампа, так называемый, называл его клоуном, и пропагандисты аж прям там Я взвелись. видела, да. Ой, надо показать там на ближайших переговорах Перевести на английский. американцам. Да-да-да. Это так чудесно, это выдает такое глубокое рабство в них, да, такое глубокое непонимание Мы природы, пожалуемся на вас. Свободы слова вообще. То есть настолько... Вы посмотрели, что американцы про Трампа говорят у себя в блогах, и что живут. Вам этого не понять, друзья, вам этого не понять. Вам нельзя. Вам про Сородич так нельзя. Нельзя. Что ты принес из мемов? Это не мем. Это не мем, я принес... Мне попался в Инстаграме видосик. Это начало 90-х. Только-только Беларусь стала Беларусью свободной. И приехал какой-то американский фермер к нам в гости. И вот журналистка берет интервью у этого американского фермера, спрашивает, как вам в Беларуси, как вам понравилось в Беларуси. И это тот редкий случай, когда погоду в видео делает не журналистка, не человек, который отвечает, американский этот фермер, а переводчик. Это просто фантастика. Итак, у американского фермера спрашивают, как вам в Беларуси. Слушайте со звуком. It's very beautiful. The people are nice. Minsk, where I'm staying, is clean. It's probably cleaner than any American city I've been in. Страна очень красивая, люди замечательные. Мне очень понравился Минск, потому что очень чистый Смотря какой город. И, фабрик. наверное, даже еще более чистый, чем многие какие американские details. города. Хороший вопрос. А что вам не понравилось вот за эти дни пребывания у нас? What didn't you like in Belarus during your stay? I don't care for fish much, but that's the only Важен thing I ответ, found конечно. Переводчик делает. I don't like. I mean, I haven't found anything that's distasteful. Ну, я бы не сказал, чтобы мне что-то не понравилось. Ну, правда, вот нас в гости приглашали, на столе было много рыбы. Но я рыбу не ем. Но это же еще не значит, что мне не понравилось. Вот какие были чудесные времена, какие были люди у нас в гостях, какие переводчики переводили их. Ну, чудесно. Английскую Сейчас речь. такого, конечно, нельзя допустить. Да. Но он чудесно, он прям действительно делает погоду. А вот человек, которого интервьюировали, у меня ощущение, что ему там, ну, как минимум, он на чем-то сидит остром, а как максимум там где-то вот за камерой винтовка к лбу. Он простой Не, он просто американский напуган, фермер. почему его схватили и заставили говорить на телевидении. Если кто-то когда-то дочитал трилогию Войновича про солдата Чонкина, то тот знает, что Чонкин стал американским фермером. И вполне возможно, этот дядя, это и есть Чонкин, просто забывший русский язык. Ну ладно, давайте пойдем тогда к нашим темам. Я начну с очень вижу, что ты- легкого. Да. Да, ну чисто так, разогреться, размяться, размять пальчики. Let's go. Помнишь ли ты такую певицу, авторку хитов «Это не шутки, мы встретились в маршрутке», «Улыбайся», Катю Айова? Конечно. Помните ли вы, дорогие зрители, пишите. Как известно, Катя из Могилева, но карьеру она сделала в России. Где она сейчас, собственно, продолжает выступать, она и жить там продолжает, ну, ничего не происходит. Она как бы не сильно нигде не заляпана, не поддерживает открытую войну. Но давай, сейчас не про это, не про это. Недавно Катя сходила на популярное шоу ВК-видео, которое называется «Женский форум». Там в основном женщины шутят про отношения, над мужиками смеются, ну, в общем, про какие-то такие женские штуки. Но Катя внезапно вырулила на тему пропаганды. Сама. Сама. Причем очень четенько заявила, что она против. Правда, она Против говорила чего? Против пропаганды? Правда, говорила она про пропаганду в творчестве детей. Тех, особенно, чей успех монетизируют родители. Как, например, в случае песни вот типа «Сигма Бой». Давайте посмотрим. Мгм. Тяжело слушать. Она Мне как, кстати, как раз подбирает. в прошлый раз мы когда играли в покер, мне не хватало до флеша червовой дамы. Она такова. Она, Да. очевидно, сильно подбирает слова. И что она наверняка хотела сказать, но не досказала, про вот эту алчность родителей, стремящихся заработать на детях, что это зло, что, ну, как бы это осуждает. Особенно, ну, вот на телевидении или на ВК-видео, где вот это вот за деньги, да, это, ну, вот для них не имеет границ. Для Кати, очевидно, это имеет границы. Не все можно делать за деньги. Ну, слушай, она это артикулирует, по крайней мере. Мысль, правда, недоступная даже многим, не то, что в этой студии, где она снимается, но, в принципе, многим в России, что, ну, собственно, где за деньги готовы идти убивать, например. Кстати, Катя Айова, которая говорит о пропаганде, это не должно вас сильно удивлять, несмотря на то, что она певица, потому что у Кати журналистское образование, она твоя коллега, между прочим, не хухры-мухры. Я приветствую это. Потому что в Минский институт культуры, где я училась, Катю не взяли. Блин, а все же шли в педагогические, если никуда не брали, знаешь? Ну, бывало, В ладно. наше время, как говорили пацаны, если нет денег и если, так сказать, нечем угостить девушку на Макс-шоу, ну тогда идем в педагогический. Простите, ради бога, этот Еще шутки чудовищно. вообще. Еще Катя рассказала про опыт участия в белорусской версии «Фабрики звезд», проекте «Звездный дилижанс». Помнишь, такой был для молодых артистов? Нет. Проект выходил очень знаменитый. Ты что, проект выходил на СТВ в 2005 году, но на слове «дилижанс» посыпалась российская немножечко интеллигенция. Сломались комикесы, принялись ржать. Ну, дай мне поудивляться еще чему-то в этом мире. Ну, просто, ну, веросы. Ну, как будто бы это не только белорусское наследие. Многие русские Слушай, себе давай мы... приписывают. ладно, Ладно, продолжим. да, если давай, тебе еще сказать, потому что давай. Слушай, ну реально, для меня, ну, это такая немножко культурная все-таки пропасть. Ну, окей. Спроси у этих девчонок Ну, просто про поющие гитары, спроси у них, я не знаю, про... Они же не просто про то, что они не знают, они ржут со слова. Это вот такой, простите, ублюдский вот этот вот дилижанс. Хо-хо-хо. Была похожая сцена на шоу, это «Хоккей, брат», это не мое любимое шоу, я его не смотрю, но там, когда говорили про Беларусь, ведущая тоже сломалась на слове. Давайте посмотрим, на каком. Драник, ненавижу драники. Мочангу люблю, а вот Что? драники нет. Что такое мочанга? Что такое мочанга? Вы что, белорусское блюдо не знаете знаменитое? Мы знаем драники только. Ну, потому что узка. Не Ну, честно однобокие, говоря. да? Зашоренное мышление. Драники. Хорошо. Картошка еще скажи. Картошка, да. Что такое мочанка? Слушай, В меня это, смысле? честно говоря, радует, эта пропасть. Но на самом деле я думаю, что это не пропасть между белорусами и россиянами. Мне кажется, что все-таки это чуточку другое, Марина. Понимаешь? Еще раз, В России полно людей, которые знают, что такое мочанка, которые знают, что такое верасы и так далее. Это не вопрос там национальности. Это вопрос просто общего образовательного уровня конкретных ведущих. Вот как в случае с Айовой, там с этими девчонками, как в случае с этой ведущей. Ну, и Просто знаешь, что- дилижанс — это не белорусское слово, это французское слово. Так дилижанс это, не- нормальное слово, типа, которое в русской литературе употреблялось сплошь Просто, ну, и как рядом. бы, Ну. Ладно. Господи. Кстати, Катя знает французский. А она, более того, сейчас она и учит французский дополнительно, и готовится выпустить несколько треков, переводя на французский, что, кажется, тоже вызывает недоумение у девушек Несчастных соведущих. ведущих. Как-то я понимаю, что она как будто инородное тело там в этом Абсолютно. гадюшнике. Абсолютно. Знает И французский, ей она приходится... знает разницу между дилижансом. Она знает, что такое дилижанс. Ну, то Слушай, есть я уверена, что вот этот вот смех ее, это, ну, такой чисто из того, чтобы не испортить эфир, потому что, ну, я бы в большинстве ситуаций, мне не хотелось бы смеяться. Может, это формат такой, может, так надо? Типа? Ну да, конечно, это развлекательное Не, шоу, не там надо. Но они же не развлекают, они как будто бы... Это игра, ты думаешь, не Они, знать они слов? играют в этот тупиц? тупизм, да. Ну, Не? hope so, надеюсь так. Хотя зачем А, тогда их кстати, четверо? у Кати были проблемы в этом году, вот тоже с непониманием русскими ее контекста, ее идей. Помнишь, мы рассказывали про костюмы? Я хотел об этом сказать. Да, она Да, же она- в ВК-фестиваль вот этот был, и там она, Действительно. знаешь, еще и шагала вот с Именно. прогулки В там, этом вот, увидели картинку. член, хотя это буквально каждый второй костюм Леди Гаги. О. Этот костюм тоже не поняли, хотя это, конечно, вот такая аллюзия на Шагал, но нет, не понимают там такого. Дилижанс, что это? Будь здорова. Странно, потому что Шагал-то русский художник. Ну, Слушай, тебе любой у Парфенов меня это скажет. Вопрос. Любой Венедиктов. Я смотрю на Катю, она прекрасно поет на французском, но она ведь талантливая артистка, у нее, очевидно, есть и воображение, И что ты есть хочешь сказать? насмотренность. Какого хера она сидит в этой России? Какого хера она сидит в этой студии, выслушивает эти шутки, насмешки над белорусским языком и над французским языком тоже? Да, блин, ну реально, приезжай, собирай здесь арены, собирай, иди, А её не будь новый соберет, ЗАС. Не соберет. Мне кажется, надо приехать, посмотреть. Ну, собирают же артисты, классно гастролируют. Не знаю, я... Селась и сидится. Вот ей. Грустно. Знаешь, бывает такое. Грустно, я согласен, грустно. Вот, но, ну вот. И, ну, вот такой выбор, интересно. Ладно, Ну, Катя Айова, это все-таки еще не так... Цветочки? Да, жестко, как то, что я приволок сейчас. Хорошо, покажу ладно. вам, ребята. То есть только не падайте со стула, пожалуйста. Это вот первая строчка в моем сценарии вот в этом блоке. В России снимают комедийный сериал про СВО. О, боже. Комедийный сериал про СВО. Генеральным продюсером стал, барабанная дробь, Вадим Галыгин. Вадик Галыгин. Тот самый, который... А? Который в 20-м году песенки записывал, Ну, который в да? 20-м году, он не песенки, а он обтекаемо призывал кого-то там остановиться. Не, он участвовал в песнях. Что-то там, Он где-то, к Он участвовал диалогу. в клипе Да? Ани Ну да, что-то Шаргуновой. было такое. Вот, ну ладно, ну это было в 20-м году. Недавно он пришел в гости к ОНТшному пропагандисту Маркову и наблеял там, что его неправильно поняли, и он вообще-то любит Да, мыслить помним. аналитически. Кстати, покажите еще раз предыдущую фотку. Это уже после интервью Маркова. Это Вадик продолжает доказывать лояльность режимам Лукашенко, Путина, России матери, участвуя на международном экспортном форуме «Сделано в России». Там с ним рядом Захарова вам не показались. Да, с ним рядом Захарова. Все, не показалось, все правильно, Мария Захарова та самая. Но давайте к сериалу вернемся, он же продюсер, это очень интересно. Итак, Вадим Галыгин, продюсер сериала, комедийного сериала про СВО. Он будет называться «Обратная сторона медали». Тут я поковырялся и нашел массу интересных подробностей про этот сериал. Сериал этот, вернее, сценарий к сериалу написал Николай Сидоров. Ну, что вам можно сказать? Боже. Что вам может сказать это имя и фамилия? Ничего вам это не скажет, пока я вам не расскажу. Это участник творческой мастерской знаменитого Захара Прилепина, Z-писателя, который, ну, совершенно отбитого человека. Он ветеран СВО, он награжден медалями за отвагу РФ и за отвагу ДНР, плюс за освобождение Бахмута и другими. На Кинопоиске описание этого сериала вот как дается, значит. Группа добровольцев прибывает в зону проведения СВО. Новичков назначают в подчинение опытному бойцу с позывным «Куба», который не хочет возиться с новобранцами, но подчиняется приказу своего прямого командира. Их первой задачей становится оборудование пункта временной дислокации в разбитом доме. Так начинаются будни молодых бойцов под присмотром опытных командиров. Актеры там хер знает кто вообще, какие-то ноунеймы. Композитор тоже не указан, продюсер, между прочим, тоже нет почему-то, хотя уже известно, что это Вадик Галыгин. Вот. Но на самом деле на Кинопоиске вот такого дерьма валом. Ну вот, они снимают там вот эти дешевые сериальчики какие-то. За госбюджеты, про конечно войну, же, да, пилят бюджеты страшно. И вот на Кинопоиске вот так вот без картинок это все лежит, без оценок, без всего. А если есть с оценками, то там 3 обычно, 2. При средней оценке на Кинопоиске там 6,5, 7. То есть это, после 7 это уже более-менее хорошо. Вот. То есть дерьма этого навалом. Вадик просто будет продюсером одного из таких продуктов. Что еще интересно? Что еще интересно? Режиссер. Видите, Олег Фомин. Знаете, кто такой Олег Фомин? Знаете, 100%. Вот Точно? Вот кто это. Олег Фомин — это тот самый человек, который сыграл главную роль в фильме «Меня зовут Арлекино» 1988 года. Снят на Беларусь-фильме, снят белорусским режиссером Рыбаревым. Замечательный фильм. Абсолютно гениальный. Вот на мой вкус, это такое позднеперестроечное кино. Да, уже позднесоветское перестроечное кино. И это прекрасное кино, на мой вкус. Ну да, там есть какие-то такие моменты, это, в смысле, там, ну, мне нравится, я его пересматривал много раз. Он потом... Он же играл еще в «Стеклянном лабиринте». Это великолепный фильм тоже. Нет, так, конечно, потом стал уже обидно за А потом стал режиссером. Вы просто, может, не знаете, Олег Фомин, он стал режиссером, и знаешь, какая его, на мой взгляд, самая знаменитая работа? «День выборов». Это Фомин снял, да. Ничего себе. Вот так. Вот так. И вот мне сейчас очень сильно интересно, ну, я прочитал этот Слушай, неужели там такие деньги? Синопсис какие? Прям, ну вот что вот какие-то талантливые люди, Не, ну прям, чтобы какие? душу продать. Ну, миллионы, не миллион. Да, думаю, нет. Просто, ну, как-то... То есть насколько Галыгину душа стоила? Вот, мне не это интересно. Мне интересно, я как бы... Ключевой вопрос у меня. Вот они снимают сериал юмористический про СВО. То есть даже, хорошо, даже посмотрим на это глазами этих фашистов. У вас на фронте тысячами ежедневно убивают людей. У вас мамки без детей. С машинами, понятно, зато, но без детей. К вам ежедневно прилетают дроны какие-то, там бензин у вас как-то закончился резко, да, из-за этой войны. Вот их глазами, если взять, никакого Киева за 3 дня, никакой победы. И они снимают юмористический... Это как немцы бы сняли в 44-м году юмористический сериал про битвы под Москвой. Ну, смешно же, мы-то знаем, как это, сволочи догадывались, что они сволочи, да? И давайте посмеемся над этим. То есть как можно... И я так понимаю, что, ну, как бы, потешаться они будут, наверное, над собой, потому что вряд ли они будут рассказывать, как это забавно детишки разбегались из-под удара по Ахмадтету, да? Или как в Буче прикольно лежали связанные с руками завязанными сзади с простреленными головами люди. Наверное, ж не про это. Мне это очень интересно, Марин. Я вот хочу на этом... А как Галыгин, как продюсер, покажет Беларусь в этом сериале? О, боже. Ну, то есть красно-зеленую какую. Вот как она там будет? Покажет фильтрационный лагерь в Наровле там? Вот это мне очень интересно. Давай так, за это отвечает уже теперь не Галыгин, потому что про то, как Беларусь на самом деле будет представлена в современном кинематографе, уже этим вопросом озаботились западные кинематографисты. Без Олега Фомина? Без Олега Фомина. Давайте так. Я досмотрела один из самых популярных сериалов последних лет. Это 4-й сезон Morning Show, утреннее шоу, в котором показали белорусское СИЗО с пытками и допросами. Чудесно. В принципе, это одна из линий была этого сезона, про то, что там вот в Беларуси оказалась одна из информаторок, журналистки, которая играет Риз Уизерспун, и она собиралась подъехать туда к ней за какими-то данными. И помните, я показывала вам... В смысле, в Белоруссию? Да, в Белоруссию. Подъехала. Подъехала, доехала буквально. И она просила у своей коллеги, и в этот момент руководительницы другой известной актрисы, Дженнифер Энистон, разрешение поехать в Беларусь. Помнишь, я в прошлый раз показывала это как мем. Давайте вспомним, вот буквально несколько секунд. Ты сказала Беларусь, жду твое согласие. Беларусь, ты шутишь? Нет, ни за что. Ты не получишь мою подпись, мое согласие или поддержку. Несмотря на уговор коллеги, героиня Риз Уизерспун все равно полетела в Беларусь. И, конечно же, сразу после прилета у нее забрали всю технику, проверили ноутбук. Ее, конечно же, сразу задерживают прямо в аэропорту, обвиняют в шпионаже, увозят в спецслужбы. В принципе, знакомо, да? И не звучит вообще, как будто бы это сценарий Беларусь фильма. это самая жуткая для журналистов страна на душу населения. И, Количество ну, как бы- сидящих журналистов превышает, я не знаю, все, И все какие-то. Все понимают. Героиню помещают в Минский следственный изолятор. Сейчас, возможно, спойлеры, если вы не смотрели две последние серии, хотя я не буду рассказывать, чем заканчивается история. Ого, так Вот картинки так такие из сериала? выглядит это, да, и они реально показывают дырку в полу эту, ржавчину, этот свет, который, это пытки же светом, они не выключают свет. Курильщиком, что ли, сценарий писал там? Я не знаю, с кем они консультировались, но это очень интересно. Они показывают прям, ей мешают спать, ей не дают спать, ей дают эту пайку с этой кашей, просто которая там непонятно из чего создана. Давайте посмотрим маленький кусочек Мгм. видео, чтобы нас не заблокировали. Что? Ее просят выдать информатора, она Мгм. отказывается. И включает музыку. Ой, Металлика. Да? Но Металликой в Гуантанамо пытали. Белорусы говорят, что их пытали Тима Белорусских, им включали музыку других исполнителей. Кто-то шутил про сестер Груздеву, но, скорее всего, Тиму Белорусских включали громко, включали свет, не давали спать. Ну и вот эта одиночная камера, удивительно, как передано вообще вот это вот состояние. То есть еще раз, один из самых рейтинговых сериалов последних лет, знаменитые голливудские звезды, не забытые кем-то, они на самом топе, в самом топе сейчас. И наша страна, которая просто, про которую только в последней серии трижды говорят со словом «ГУЛАГ». Вот такой реноме. И это не все. Я начала вспоминать, в принципе, а как Беларусь выглядит вот в кинематографе, какое у нас это такое реноме. Это уже становится нормой, потому что в этом же августе Голливуд придумал нового суперзлодея. Там белорусы в сериале «Обычный обратный отсчет» взрывают Лос-Анджелес. Главный герой сериала «Обратный отсчет» оказывается в секретной группе агентов, которая должна остановить террориста, планирующего крупный взрыв в Лос-Анджелесе. Террорист Борис Волчек, который по сюжету родился в Минске в 79 Это он? году. Нет, его фотографий вообще почти нет. У него как бы такая роль таинственная. Бывший сотрудник Министерства обороны Беларуси, из мотивов террора месть и белорусский патриотизм, потому что не нравится ему США, Запад загнивающий, конечно же. В отличие от сериалов, кстати, снятых на Беларусьфильме, в этом сериале много белорусской речи. И прям говорят на белорусском языке. Ничего себе. Да, там нет не видео, а просто скриншот еще. Нет, это карта, там мова там прям. О, гляди, да на вот это межи там. Да. То есть там и говорят на белорусском, хотя среди актеров только один белорус был, действительно. Что еще? Это еще не все. Это и то, так само из Так, это скриншот из сериала, из фильма. «Телохранитель киллера», 2017 год. Там основной злодей Владислав Духович, президент Беларуси, которого судят в Гааге за геноцид, Мгм. массовые расстрелы, военные преступления. Духович, говорит режиссер. Кстати, в русском переводе. Знаешь, как называется страна? Нет. Босния. Босния. Причем там флаги белорусские. А тут уже Трамп сценарий писал это. Видимо, там белорусские флаги, там. Не, ну для русских-то нельзя перевести, что, понимаешь ли, за геноцид и преступление против человечности посадили белорусского президента. Слишком похоже на правду. То есть Беларусь здесь страна государства-террорист, а не жертва режима, то есть мы все прекрасно примерно понимаем. Прикольно. Еще, а помните, как Том Круз спасал мир от химического оружия из Беларуси? А там же, по-моему, на самолете был. Там был на самолете, где он Этот бежал, флаг. да, там из Минска в Дамаск должен лететь самолет с химическим оружием для какого-то от одного А как диктатора фильм к другому. называется? Я пытаюсь вспомнить. Ты что ж, не А это не «Миссия невыполнима»? Возможно, да. Какая-то Да, мне одна кажется, из «Миссия невыполнима». Ну. Одна из. Их Вот. же там уже 150, там 200. Ну, то есть и в целом я бы так посчитала, что за последние несколько лет Беларусь в кадре, в знаменитых режиссеров, давайте так, на афишах, в описании сериалов, вот везде, есть, где упоминается Беларусь, мы не существуем как обычная страна с людьми. Никаких там драников и мочанки, никаких вирусов. Мы существуем как Ну. родина для злодеев, мы существуем как полигон для насилия или химического оружия, мы существуем как территория, которую безнаказанно сливают просто Марин, последствия чужих решений. это хорошо. Я считаю, что это хорошо, потому что Черный пиар тоже пиар? Да, хоть так, дело не в пиаре, понимаешь, хоть так мир узнает Это о правда. нас, и узнает он через призму того, что Ну вот, бандитская страна. Вот бандитская. А это факт медицинский. Так есть. Вот сейчас это бандитская страна. Просто я не понимаю, Все, как что так касается вышло. Государственного уровня, это бандитизм. Ты помнишь, Ну как вот. долгое время самые плохие парни были откуда? Из России. Не, еще украинцы были. Много было украинцев. Ну, в основном все равно я реально посмотрела даже. Короче, мы так или иначе, говорили об мир этом. Открывает для себя Белоруссию, потому что Просто вот как Украину открыл долго через- потом от этого отмазываться, от этого реноме. Ну, Что вот эти вот, понимаешь ли, от президента, который геноцид осуществлял, А до я не согласен. химического оружия. Нет, так президент президентом, но я не согласен, что вот это касается именно людей. Я Ну. надеюсь, что, по крайней мере, вот когда сейчас будут, наверняка этот сезон, может быть, будет либо награжден, либо номинирован на какие-то премии. Я надеюсь, что и Риз Уизерспун, и Дженнифер Энистон в своих речах будут говорить про Беларусь. Я бы этого очень хотела. Они не зря использовали Беларусь. Они Ну, это зря показывали да. это. Они Это наверняка будут говорить, и Дженнифер Энистон занимает очень проактивную позицию политическую, поэтому я просто надеюсь, что они выскажутся в поддержку журналистов, в том числе, которые сидят в белорусских тюрьмах. Но я, конечно, несколько раз пересмотрел, я подумала, может быть, мне температура 39,5, и я брежу. Нет, и это круто. сплю. Я считаю, что это хорошая новость. А я предлагаю вас повести по еще более классным... Ну, я не знаю, я, честно говоря, последние 2 дня нахожусь под впечатлением. Я сейчас объясню, от чего. Хорошо. Неожиданно. Вчера на Нашей ниве читаю заголовок. Рэпер Позднякс, Что который... Подожди. Еще раз. Рэпер Позднякс, который порвал интернет песней про гавайскую пиццу, выпустил с Maybe Baby совместный трек «Жабинка Гродно». Я сначала не поверил, я подумал, Зенон Станиславович уже все. Все, новая веха Да, в творчестве. но оказалось, Вы все агенты. Взялся за молодухой, кажется. Не. Оказалось, что, да, есть такой Позднякс, я не знал его. Я полез слушать, и я включил этот трек. Бляха, меня зацепило. Так. Меня А мы зацепило. можем Ну, покажите послушать кусочек маленький. чуть-чуть? Тебе нравятся картавые парни, я пригласил тебя на плагу. Не вышло них, давайте без мата, коли ласка, пробачьте за мой француз. Соус из Беларуси, Я не знаю, прям как что мочанка. меня зацепило. Не знаю. Музыка. Это вот Слово что это? Минус мочанка. этот сэмпл. Как это называется? Я не знаю. Да, слово там коли ласка, простите за мой французский. Или какой-то вайб этой песни. Или текст. Там текст интересный. Я думал, что Maybe Baby это какая-то, ну, туфта розовая, а оказывается, она Да ладно, я такая тебе рэперша крутая показывала, своя. она крутая Ну, я не рэперша. придавал этому значения. А вот это уже та самая гавайская пицца, Это про он, которую- да? Это А? Это он, Поздняк это 2.0. Позднякс его зовут, Позднякс. Я про него вообще ничего не знал, полез изучать. Оказалось, обычный гродненский студент, который пару месяцев назад записал трек под названием «Гавайская пицца» и порвал, как выяснилось, всех вообще. Если вы не слышали, ребят, я очень рекомендую, обязательно послушайте. Вот маленький кусочек. Смотрим на ценник, ладно, понятно. А чё, где секонд? Хочу остаться, жить в Беларуси и давать сотку бродяги на улице. Зря ты базарил, у меня все записано. Я В общем, Земле я это 100 раз переслушал, и я словил себя на мысли, что это просто охуенно. Вот другого слова у меня нет, простите. Это именно Ну, он так, как я- очаровательный. Что именно? Я не могу вам объяснить. Музыка, да, немножко как-то вот цепляет какой-то этот накуренный вайб. Такой андеграунд городской. Ну, классно, да? Но меня поразил больше всего текст. Тембр подать, ну Текст, как-то это все текст. вместе. Это и правда, это новый язык, это язык тех. Вот мы ищем, как бы тут где-то что-то, как зацепить интерес. А это язык тех, кто прямо сейчас в Беларуси формирует эту новую реальность. Вот именно этих людей. Позднякс, Зенонс спрашивает. Именно этих людей. Да, то есть это та самая молодая Беларусь, которая выросла вот за последние 5 лет. Вопреки, вопреки. Вопреки, совершенно. У него есть строчка, сейчас я скажу. Было трудно реально, я рос под накалом, как джунгли экватора. Сколько ему лет? Он же молодой парень, он студент. То есть он рос, видел 20-й, он жил, ходил в школу, потом в университет, он потихоньку понимал, что можно, что нельзя, да, он понимал, что да как, вот с чем можно иметь дело, с чем лучше не надо. И вот в этой атмосфере этого жуткого застойного совка он рос. И вот он сейчас выходит, да, вот, ну, прорвалась, вот трава эта проросла, он выходит на публику, и он говорит вот голосом тех, кто рос вместе с ним. Он является ни много ни мало голосом белорусской молодежи. Правильно я понимаю, что Поздняк стал голосом белорусской молодежи? Совершенно верно. Знали, Это ожидали первый его, Поздняк, которого это знает первый молодежь. Поздняк, про которого узнали молодые белорусы. Да, еще фрагмент. Я пишу музло, они слышат почерк. Если ты купил там, что он там вначале купил, да, у тебя офшоры на Кипре. То есть, и что интересно, он не из телека какого-то, это не, это не славянский базар, ничего. Он И не выходит похож на чего-то сыночку. из вот этой квартиры, в которую вы видели, да? Ковром, с ковролином, с коврами. Он выходит из этой квартиры и описывает быт, страхи, там, радости, я не знаю, приколы, уныние. То есть вот этот чувак — это Земфира белорусских зумеров. Что хочешь. Да, Земфира в конце 90-х вышла и начала на языке молодежи говорить с ней. И молодежь сказала: мы все это знали, понимали, чувствовали, только ты это артикулировала. То же самое делает сегодня с молодыми белорусами Познякс. То есть, причем, еще раз, он свой, абсолютно свой. Это Ну, вот гродненский ребята парень. пишут, ну так он из батл-рэпа вышел. Главное, чтобы в Москве губасти не поехал. Почему он из батл-рэпа вышел? Ну, говорят, что из батл-рэпа. Ну, видимо, участвовал в батл-рэпе. Может быть, не знаю. В Минске же есть не такие до сих пор тусовки. Короче, у него мама у него преподавательница младших классов, папа замдиректора какой-то фирмы там. Вот эта квартира, вот это все, гродненец. Это идеаль. В 1937 году его бы не расстреляли, потому что сказали бы, у тебя идеальная биография, чувак. Идеальная. Я почитал его интервью на онлайнере. Он говорит, очевидно, что многих зацепил мой образ, крупный чувак, это фотки онлайнера, крупный чувак, валит неглупый замороченный рэп с приколами на расслабоне. Кажется, я случайно нащупал то, чего людям не хватало. Остальные текстовики очень стараются быть серьезными. Вот случайно, не случайно. Я, кстати, не верю, что случайно, потому что, как дальше пишет онлайнер, Дима производит впечатление очень глубокого человека, погруженного в себя, интровертного, рефлексирующего. Да, такие тексты случайно не получаются. То есть ему кажется, это уже вот этот текст, это уже, вот он его написал, и текст начал жить дальше, уже он стал больше автора, да, он пошел, и сам Дима, может быть, он не понимает, что он сделал. Такое бывает с писателями. Там, вот они херак что-то выдали, и все, и текст пошел жить своей жизнью. Да. И он говорит про свою аудиторию. Моя музыка для домоседов, которые любят культурные отсылки, юмор, много рефлексируют. По крайней мере, именно таких я чаще всего и встречаю. Мне это нравится. Домоседы, которые любят культурные отсылки, юмор и много рефлексируют. Это, блядь, икона белорусской молодежи сегодня, это ее портрет со всех сторон. Вот просто. Але ж дуэт гэты з Maybe Baby, пишет Вожик Патриот. Ну вот есть. Ну. И это самый мой главный страх. Я больше всего на свете того, как боюсь, она поддержала вот что это чувака СВО склонят к сотрудничеству. Да, это же его лейбл. Песенка Maybe Baby, это действительно первый звоночек. Вы знаете, она ездила на... вообще... На оккупированной территории? Нет, она попала в этот Росреестр, как он там назывался, этот в список нежелательных в России артистов, и после этого поехала в тамошнюю Госдуму и отправила гуманитарную помощь российским фашистам этим на фронт. То есть ей там, ну вот, когда они сделали с Maybe Baby эту песню, в комменты пришли люди и начали писать: «Мэн, прошу, только не ЛДПР». Дальше. Это дыра еще военным оккупированным, что Донецк возила помощь. То есть, да, пришла белорусская молодежь и начала говорить так по-жабински. Типа хайпанул, то есть такие наезды. И я больше всего боюсь, что его орусскомирят. И да, ему писали из лейбла Басты, его приглашают уже подписать с ними контракт. То ну, вот тут IT Борода, блогер знаменитый, пишет: «Ягонае пакаленне немного думае пра СВО 2020. Мне падаецца, таму супраца з Maybe Baby цалкам разумелая». Я думаю, что, во-первых, когда они договорились работать, надо было написать песню и так далее, этого факта в биографии Maybe Baby еще не было. Если бы они уже пытались, ну, то есть они уже там заколабились, и потом Maybe Baby отправила эту посылку на СВО, ну что, Поздняк, он должен был выйти и сказать: нет, ребят, я не поддерживаю войну, вот она отправила, я не буду. Ну, конечно, нет. Мы же понимаем, в каких условиях они живут. И я не согласен с IT Бородой, потому что я абсолютно убежден, что все они прекрасно знают и про войну, все они знают про Украину, про диктатуру, они все это знают. Но они, еще раз, как у него было сказано в строчечке, было трудно, реально я рос под накалом, как джунгли экватора. А они росли под накалом, как джунгли экватора. Они видели 20-е, они видели начало войны, они все это, у них интернет под рукой, они все это знают, читают, и они просто прорастают. Это такой, хорошо, это Бродский, 60, это человек, который над этим всем, над политикой. И вместе с ним вот таких, которые над, потому что опасно быть под или в. Вот они, миллионы этих белорусских Я несчастных просто рада, молодых что людей. Вопреки всему происходящему прорастает хоть какое-то творчество. А еще Это прям это важно. Нет, слушай, это не так-то Нет, я просто. согласен Подбирать абсолютно. слова, Я когда абсолютно из тебя согласен. может лезть совершенно другая рифма, это тоже надо уметь. И что интересно, да, это умение, это абсолютно, да. То есть Бродский никогда не писал про, ну, то есть он, находясь в Советском Союзе, он не говорил, что вот Хрущев мудак и так далее. Мгм. Такого не было. Но он писал так, что было понятно, что этот человек не Что надо уезжать. Не из этого мира, да. И что мне понравилось, есть и плюсы в этой песенке Maybe Baby с Позняксом. Мне понравилось, что они туда накидали кучу слов, которых. Покажите фрагментик. Эта малышка не пальцем делана, хоть и мой папа не родом с Непала. Не задвигайте, какие вы gangsta, могу задвинуть их, будто шуфлядку. Шуфлядку. Это все Maybe. неспроста. Шуфлядка, Бульба, Жабинка Гродно название песни, Немига, Калі ласка, Мачанка, да, вспоминаешь, что Мачанка. Все это напихано туда, потому что это белорусы. 21 ноября вчера была премьера этого клипа. Короче, резюмирую. Я очень-очень хочу, я мечтаю, я прошу Бога, чтобы этот парень продолжил творить вне политики, вот так, как он это делает, потому что, ну, это бриллиант, на мой вкус. Это настоящий бриллиант. Я просто был поражен. Я вчера слушал Лишь бы его, не огранили ходил, его слушал. Бастой и Да. ЛДПР. Вот. База. Давайте Но! дальше. Кость, Стоп! не, давай без Хрен. «но». Баста прямо все-таки не поддержал еще пока СВО. Да, я не сам ненавижу это все, языки эти в заднице. Но прямо, публично войну он не поддерживал. Хз, может, и пронесет. Подпишется и будет петь вот такие песни. Не знаю. Молю Бога. Давай, Познякс, Пойдемте. держись. Ты первый Познякс, о котором узнала белорусская молодежь. Ну и от рэперов я предлагаю перейти к людям гораздо более известным. От белорусских андеграундных рэперов я предлагаю перейти к гораздо более известным персонам, как раз поговорить о тех, кто вынесен у нас в опрос. Ну, давайте начнем вот с чего. Вот мы же часто говорим про звезд белорусского спорта, про властных там, да, которые подыгрывают лукашенковскому режиму. Да давайте фоточки покажем, чего. У нас есть фоточки, вот такие. Это пока не Роналду, да? Узнали? Да, Аринчик Соболенко. Узнали? Вот она же недавно интервью дала, в котором называет события 22 года. А дай покажем, может, вы Как не слышали. ты вообще через этот период прошла? Что тебе помогло? Честно, этот период был, наверное, я бы реально его назвала худшим в моей жизни, потому что там это все еще навалилось на Это вот эту 22-й всю год. ситуацию, да, в мире. Ситуация. И это было А это как раз 22-й год был, да? 22-й, да, Да. 22-м, да, 22-й. И это все вот просто помимо вот этого хейта, что ты там, ну, понятно, да, что за спортсмен, ты подать не можешь. Тебя наваливается еще ситуация, еще больше хейта вообще, ну, как бы за что, да, тебя лично, да. И ты просто, я жила в таком, ну, это было, честно, ужасно. Ужасно было. Вот ситуация сложилась в 22 году. Ну, кринжатина, кринжатина, да? Но вот сейчас просто запомните, как говорится, этот твит. Запомните его. Мы еще к нему вернемся. Вернемся. Давайте будем честны до конца. Если уж мы предъявляем Соболенко какие-то претензии, то давайте зададим вопрос еще кое-кому. Вот любимец публики, действительно крутейший man, топ-футболист с миллионами подписчиков в Инсте. Если я ничего не путаю, он самый, по-моему, популярный в Инстаграме спортсмен Криштиану Роналду. В 22 году, когда в мире сложилась такая вот ситуация, он поехал доигрывать свою карьеру в клуб Аль-Наср из Саудовской Аравии. Это желтая футболка, это клуб Аль-Наср. В июне этого года он подписал новый контракт с Аль-Насром на 2 года вперед на сумму, внимание, сейчас, не подавитесь вином там, 575 миллионов евро. 575 миллионов евро за 2 года. Он стал первым футболистом-миллиардером. Ему 40, он доигрывает карьеру. Даже такие топчики, которые действующие топчики, такие как Килиан Мбаппе, например, топ-игрок абсолютный, француз, играет в мадридском Реале, ну, он не получает столько. Он вот даже показывает, вот он, я, блин, ну просто, я трешку, не 575. Вот. И дальше возникает вопрос, а за что платят этому чуваку в желтой футболке? За что платят Криштиану Роналду? Конечно, за особые услуги для Саудовской Аравии. Он продвигал заявку в Саудовской Аравии на то, чтобы стать страной-хозяйкой чемпионата мира в 2034 году. И Саудовская Аравия получила статус страны-хозяйки чемпионата мира. Вот как это было. 2034 will be the best World Cup ever. It's amazing. The infrastructures, the stadiums, the conditions for the fans and everything. And after what I see, I'm more convinced that 2034 will be the best World Cup ever. Саудовская Аравия недалеко, Катар, там, знаешь, такую страну, там тоже был чемпионат мира по футболу недавно, они на стройках, чтобы они ускорялись очень сильно, чтобы подготовиться вовремя, и они там загубили, там тысячи человек на стройках просто серьезно, это факты. И, ну, ничего, как бы, ну, что такого. Ну, ладно, не о Катаре сейчас речь, а о Саудовской Аравии. Так вот, Роналдо продвигает страну везде и всячески, сотрудничая с Саудовским управлением по туризму. Это важная штука, мы еще к этому вернемся. Кроме того, он сопровождает наследного принца Мухаммеда ибн Сальмана аль-Сауда. И вот на этой неделе он выступил таким аниматором, я не знаю, клоуном-аниматором на встрече этого господина аль-Сауда, на встрече с Дональдом Трампом в Белом доме. Видео того, как Ронни смеется над виртуозными шутками Трампа, оно уже И это разлетелось было сразу же после по сетям. того, как был опубликован план Трампа Это по на этой же Украине. неделе. Покажите, пожалуйста, как смеется Криштиану. Ну, это на яишку похоже, конечно, но какая разница. Ой, как смешно. А потом сам Дони, великий шутник, но сейчас уже без всякого искусственного интеллекта, пару слов сказал о Криштиану, о великом футболисте. Вот в каком контексте. My son is a big fan of Ronaldo, wherever Ronaldo is here. Мой сын Ronaldo. большой фанат Роналду, и сегодня Роналду здесь. Бэрон познакомился с Роналду, Бэрон, сын, познакомился с Роналду, и, думаю, теперь уважает своего отца чуть-чуть больше. Да, такая смешная шутка классная. Роналду не просто развлекает политиков, он отмывает репутацию принца Саудовской Аравии. Почему я так говорю? Потому что именно принца Саудовской Аравии, того самого Аль-Сауд, да, Салмана Аль-Сауда, потому что его считают заказчиком, может, ты помнишь этот эпизод? Конечно. Убийства американского журналиста саудовского происхождения Джамаля Хашогги. Фамилия известная, слышали, да? Помните этот кейс? И как сказал Трамп потом, ну расчленили. В 2018 году это случилось. Турция, США и сама Саудовская Аравия признают, что Хашогги был убит в консульстве Саудовской Аравии. Убит, ну, в Стамбуле. Убит, расчленен. В 2021 году США обвинили саудовского принца в причастности к убийству журналиста. А он был журналистом, Хашогги был журналистом Вашингтон-Пост. Но времена меняются, ребята. Времена меняются. И когда журналисты спросили то, о чем ты сейчас вспомнила, Трампа на встрече с этим самым наследным принцем Саудовской Аравии про Хашогги, Трамп Дело четко, житейское. внятно все объяснил. Давайте послушаем. Things happen, but he knew nothing about it, and we can leave it at that. You don't have to embarrass our guest by Такое asking a question случается. like that. Наследный принц ничего об этом не знал. А вам, обращается он к журналистам, не надо ставить в неудобное положение наших гостей. Такие дела. А то самое может случиться, надо было продолжить, да, то же самое, что он сделал. Тут и да, с тем Вы журналистом. можете Да, из да, Белого да, дома да. по кускам сейчас О, выйти боже. отсюда просто в бочке. Что интересно, и вот дальше я говорю, у меня сердце начинает болеть. Не только Роналду использует Саудовская Аравия для отмывания репутации. Сейчас будет больно всем, кто когда-нибудь смотрел футбол, потому что... Нет, пожалуйста. Да. Стивен Джерард, легенда Ливерпуля. Казалось бы, чувак, вот кто с безупречной репутацией? Стиви Джи. Нет, он поехал в Саудовскую Аравию тренировать, там один из клубов, естественно, тоже поучаствовал, как говорится, в распиле бабок. Все это уже в 2020-х годах, то есть когда Саудовская Аравия плотненько взялась за мировой спорт. Наследник Джерарда из Ливерпуля Джордан Хендерсон, пожалуйста, играл в команде, которую тренировал сам Стиви Джи. Да, все как положено. Давай следующую фотку, Игорь. Украинский боксер Александр Усик. Где он проводит свои титульные поединки? Все правильно. С 22 года, а 22 год прям какой-то прям такой, прям вот в 22 году, кажется, это агентство по туризму, вот саудовское, оно взялось за весь мир спорта. И вот все, что не происходило в Саудовской Аравии и с большими там шишками от спорта, все началось как будто бы с 22 года. Ну, что-то там где-то с 25, но вот 22 это такой прям важный очень год. С Фьюри они били, здесь такой Тайсон Фьюри, ну, это знаменитый бой Усика и Фьюри. Половина планеты не понимает, о чем речь, но вот это словосочетание «бой Усика и Фьюри» — это пиздец. И Усик побеждал, там украинцы все бесновались, радовались, да. Два раза там они в Саудовской Аравии проводили, насколько я знаю, два раза этот бой. Вот, Фьюри такой же точно одинаковый поддерживатель и обелитель этих всех наследных принцев. А Великобритания, ну, Фьюри же британец, Великобритания, ну, это такой традиционно хороший рынок в мире бокса, но и вот все равно не победил он Саудовскую Аравию в плане бабок. За три боя Усик заработал больше 200 миллионов евро. И потом очень много хорошего говорил про принца Саудовской Аравии. Вот на фото, пожалуйста, он как раз с главой того самого генерального управления Саудовской Аравии по вопросам развлечений Турки Аль-Шаль... я путаюсь в этих фамилиях. Турки Аль-Аш-Шейхом. Вот, Турки Аль-Аш-Шейх. И этот Турки, он остался очень доволен словами Усика об Эр-Рияде. Усик говорил, что там чисто, наверное. Вот, о Саудовской Аравии, о ее лидерах. То есть саудиты вообще молодцы. Если бы вы, ребята, знали, сколько душ из мирового спорта они подписали, из самых разных видов спорта, сколько они загубили душ вот этим вот, да, таким образом, этими бабками своими бесчисленными. Это Формула-1 в Джидде, в Саудовской Аравии проходит Гран-при Саудовской Аравии в Джидде, Формула-1. Топовый вид спорта абсолютно, да. Куча гольфистов, нам, ну, каких-то там, кроме Тайгера Вудса, я никого не знаю, но они, там куча этих Мое гольфистов. счастье, что я пока не увидела никого из своих любимчиков. Бойцы ММА, рестлеры. В батле Роналду и Месси я всегда была за Месси, За Месси поэтому была? у меня как-то А покажите нам следующего отбеливателя саудовских принцев, да. В 2022 году, в том самом 2022 году, выяснилось, что Месси является амбассадором того самого саудийского управления по туризму. Контракт оценивается... Контракт вообще плевый, на самом деле. Почти как твой с обычным утром. 25 миллионов долларов за несколько лет. Мы не забыли их перевести. За продвижение туризма, семейные поездки Месси, чтоб ездил, и за компании в соцсетях. Вот так. Ты говоришь, Роналду, Это больно. Это больно. А теперь вернемся к тому, с чего мы начали. Ну, подумаешь, господи! Она свои бабки сама заработала, она свои рекламные контракты, так сказать, сама поднимает вместе со своими агентами. Александр Григорьевич ей не платит, скорее всего, ни копейки. Не хватало, чтобы он еще и ей платил. Хотя бы не забирает. Там такое правило. Но ты знаешь, где сыграла свой итоговый турнир? Ну, итог, как бы он итоговый по сезону. Вот итоговый турнир, так называемый. Она первая ракетка мира на протяжении всего сезона, и вот она играет итоговый турнир. Как? Угадай, где Арина Соболенко Я сыграла? уже чувствую подвох. Серьезно? Да. Арина сыграла его в Саудовской Аравии. Конечно. Но как бы ничего вроде там такого она не говорит, но не ровен час. Не ровен час. Так вот, я хочу спросить теперь, после всего того, что вы узнали, ребята, и после всей этой личной драмы моей, о чем мы так цепляемся к Соболенко? Ну, не может она назвать войну войной. Ну, не может она назвать диктатуру в Беларуси диктатурой. Да, она до последнего стояла за Александра Григорьевича. Только на Ролан Гаррос ее там пару лет назад, ну, прям придавили ее, придушили, и вот она сказала, да, я его больше не поддерживаю. А сейчас опять интервью, да, и опять ситуация. Вот. Так что, она хуже Усика? Героя Украины, между прочим. То есть почему, когда с одной стороны вот есть Украина, и Усик олицетворяет вот эту борьбу, да, вот за него он мощный украинец, а Украину сейчас вот Россия бомбит, и вот Усик такой за Украину. А про Саудовскую Аравию там как бы, ну что там происходит? Кто там кого притесняет? Никого там не притесняют, потому что там женщины какие-то там побивают, что-то потихоньку. Да, мелочи. Какая разница, когда речь идет о миллиардах долларов? Конечно. Вот, Марин. Поэтому... Кто-то написал нам в чате. Это все такой цинизм жуткий, блин, а страшный. Вот если бы вам саудиты задонатили, вы бы что, от этих денег отказались бы? Если бы мне позвонил наследный принц Саудовской Аравии И сказал: Константин, пожалуйста, приезжайте в Эр-Рияд, где, как у них там эти города? Туда, где мы расчленили Приезжайте, журналиста да, Вашингтон нет, они в Пост. Стамбуле расчленили журналиста. Приезжайте в Эр-Рияд, значит, это всё, 50, и в обычном утре в течение недели каждое утро 5 минут уделите вашей поездке, путешествию. 2 миллиарда долларов. Я бы сказал, вылетаю. А я смотрю, за деньги, да. Конечно. Слоганом. Нет, вопрос цены. Ну, хорошо, 2, ладно. Нет, чисто так вот, по-хорошему. Ну, щас скажу, за сколько я продам это все. Ну, миллионов 5 долларов. Мне ж много не надо. Миллионов 5 долларов. Где моя табличка сарказма? Никакого сарказма. Почему Где ты моя говоришь? табличка? Слушай, я так устал от того, что со мной происходит. Все, мне надоело. Я хочу, чтобы моя дочка, моя жена ни в чем себе не отказывали, чтобы, наконец, они почувствовали, что все было не зря. Все, папка продался за 5 миллионов долларов, я вышел там из окошка с своего 6-го этажа, а они хоть продолжили жить нормально. И кот бы жрал столько, сколько хотел. Вот так. А я хочу, чтобы к нам поскорее пришел гость. Подожди, вот и честно, развил щас эту мы тоску. гостя запустим. Честно, зрители, напишите. Вам предлагают 5 миллионов долларов, вы отказываетесь от своих Миллиардов убеждений. ты просил. Миллионов. Да нахер ты что, миллиард? Честно, напишите. Вот положа руку на сердце, вы бы не отказались от своих этих, как это там называется? Идеалов. Идеалов. Вот честно. Это слово называется идеалы. Только не надо Ценности. есть, вот пожалуйста. это. Хорошо, вот честно. Вот А щас мы придет наконец-таки пососонный, как спросим у него. встречаем Давай. нашего гостя через перебивку. Ну, вітаємо вас, пан Сергей. Так. Привітання, привітання. Добрейший Вельмі приємно бачити вас. Привітання. Слухайте, ви возьмите, калі ласка, слухаўкі, это і там левая павінна быць і у вуха яе. Там мы будзем глядзець нейкія там... Ці будзем, я не ведаю яшчэ, насамрэч, але Колькі грошай? Колькі грошай патрэбна, да? Вам тэлефануе наследны прынц Саудовской Саудовской Аравии і кажа: спадар Сергей, так і так. Колькі, каб вы нас абелілі тут? Ва ўсіх інфрапрасторах, дзе вы знаходзіцеся. Вось абеляць кожны раз, як вы з'яўляецеся ў інфрапрасторы. Колькі грошай? 5 мільёнаў хапіла б даляраў? Ну, калі б толькі ачарняць, пэўна, бо я той чалавек, які Не, не пайшлі любіць так. ачарняць у публічнай прасторы. Ну, добра, ачарняць тады іх ворагаў, я не ведаю, хто іх там ворагі у саудзітаў. Ачарняць ворага ў залежнасці таго, што яны зрабілі. Тут трэба аналізаваць сітуацыю. Я так проста І не вы яму так прадаюсь і не скажаце па купляюсь. тэлефоне: слухай, наследны прынц, трэба прааналізаваць сітуацыю. Ён скажа: не, давай, 2 минутки, 10 мільёнаў. Думаю, што можна пачаць з нечага меншага, як на арабскім базары. Ну ладно, ладно. Грошы ўпярод, пішуць Грошы наши ўпярод, гледачы. напэўна, Так. конечно, конечно, конечно. А вы увогуле спортам як? Стараюсь хадзіць Не, ну, на сілоўню. Я маю на ўвазе, ці глядзелі вы, ці глядзіце нейкія там спаборніцтвы, футбол любіце, хакей, што? Хутчэй хадзіў на хакей у свой час. Глядзець? Нават калі была магчымасць, то ў Беларусі хадзіў на хакей менавіта у лядовыя палацы і вельмі нават заўзеў за гомельскую калісьці каманду, канешне, якая была моцная. Як вам гэтыя гісторыі, якія мы абмяркоўвалі тут? Ну вось Роналду дно, Сабаленко гэта дно. Давайте так, у нас такой крынж ці норм у такім трендзе інстаграмавым. Вось Вось тое, на што яны робяць, яны абяляюць, яны робяць гэта сваім вось гэтым талентам, сваімі, Ну так. усім, што яны робяць публічна, Усім, што яны калі сабой яны з уяўляюць. гэтым лагаціпам, яны абяляюць гэты рэжым Саудаўскай Аравіі. І не толькі Саудаўскай Аравіі, калі Сабаленко не кожны кожа рэжым нічога мае дрэннага. сваіх слугаў, і кожны рэжым мае тых, хто гатовы іх абяляць за нейкую суму, нават меншую. Я думаю, што тут размова не пра мільёны ці мільярды, калі мы гаворым пра Беларусь, напрыклад, альбо Расею і гэтак далей. Хтосьці робіць гэта выключна за грошы, хтосьці гэта сумяшчае з перакананнямі. Вось, але гэта нічога новага, гэта было заўсёды у гісторыі, у культуры, у літаратуры, у мастацтве. О, мы яшчэ пяройдзем да літаратуры. Гэта норма у ненорме. Я хацеў запытаць, таму што ёсць розныя прадстаўнікі, так сказать, гэтага лагера абельваючых, але ўсё ж такі мы тут з вами размаўляем пра топаў. Гэта людзі, якія ўплываюць на мільёны, калі не на мільярды, як Крыштиану Роналду. Вось скажыце, на это паводзіны у дачыненні да шэйха і так далей, гэтыя кантракты бешаныя, гэта норм ці стром ўсё ж такі з вашага пункту гледжання? Гэта тое, як яны хочуць увайсці ў гісторыю, бо ўсё ж такі мільёны мільёнамі, мільярды мільярдамі, але ты ўваходзіш у гісторыю як выбітны спартовец ці ўсё ж такі той, хто ўзяў гэтыя мільярды. Вось над гэтым павінны думаць тыя, хто прымае гэтыя сумы і прымае гэтую сцежку, калі гэта для яго важна. Бо тое, што вы тут сказалі, што я б узяў гэтыя грошы, Але потым сам бы выйшаў у акно. Ну, конечно. То бок усё ж такі штосьці не так. Ну, Ёсць пытанне. А Сабаленко норм ці стром? Яна паводзіны ўвогуле, як мы пра яе ведаем, што яна Што яна не казала нічога пра вайну, пакуль яе не І зараз эта сітуацыя, потым яе там націснулі на Ролан-Гаросе, яна кажа: «Ну, я яго уже не падтрымліваю, Лукашенко, конечно». Ну так, это так. Я мяркую, што тут няма, у сённяшніх умовах няма белага і чорнага, ўсё абсалютна ясна. Тут усё ясна, што адбываецца ва Ўкраіне, ўсё ясна, што адбылося ў 2020 годзе ў Беларусі, і тут няма вось гэтага моманту, што все не так адназначна. Усё вельмі адназначна. Усё вельмі адназначна, і такая Сабаленко цудоўна ведае, што адбылося ў Беларусі, што адбываецца сёння ва Ўкраіне і ў Расіі таксама. І па гэтаму гэтыя людзі павінны таксама разумець, што вайна некалі скончыцца, Лукашенко таксама некалі скончыцца, але хто я і дзе я хачу быць? Таксама гэта тое самае пытанне, што мы ўсе павінны А дзе, задаваць. прабачце, дзе яна будзе? А дзе яна будзе, калі мы бачым, што адбываецца ў свеце? Гэты план Трампа і так далее. Дзе яна будзе ўсім? Але ці Увогуле, пытанне, ці тыя грошы гэта тое, што дае ёй шчасце? Не ведаю. А что, вы думаете, что ей бы дало счастье, каб она на весь свет заявила, что так, Лукашенко диктатор кровавый разом с Путиным, и война это в Мне Украине, падаецца, это большая частка яе Гармонію аўдыторыі ўнутраную, ім гармонію падабаецца. ўнутраную, мне падаецца, ўсё ж такі гэта б ёй дало. Але ж мне падаецца, што большая частка яе вось гэтай аўдыторыі, яны з гэтым адказам яе, што спорт вне Па-за палітыкай, палітыкай, яны неяк Згодныя, з'елі гэта Няма ўсё. спорту па-за палітыкай, няма культуры па-за палітыкай. Ого. Бо гэта толькі падаецца, што мы можам рабіць выгляд, што мы па-за палітыкай у культуры, у спорце, у літаратуры, але мы вельмі удзельнічаем у палітыцы, хочам мы таго ці не хочам. То бок Арына Сабаленко, якая нічога не сказала пра пратэсты 20-м годзе, не выказалася супраць Лукашенко, Аўтаматычна падтрымала Лукашэнку, аўтаматычна яго падтрымала, бо не можаш не падтрымаць ахвяраў, у дадзеным выпадку тых, каго збівалі, хто сёння сядзіць за кратамі. Ты не можаш іх не падтрымліваць, это амаральна. Я тут не хочу душнілам нейкім выглядаць таксама і У нас вучыць тут маральнасці, ёсць чэмпіён. але абсалютна я, напрыклад, у публічным полі увогуле не займаюсь крытыкай якой-кольвіча, што палітычныя вязні не казалі там, Сергей Ціхановскі, яшчэ хтосьці. Я лічу гэта просто немаральным казаць пра іх што-кольвек. Гэтыя людзі прайшлі праз пекла, і яны абсалютна патрабуюць выключна нашага падтрымання альбо маўчання. Я тут пагаджуся, але мы ўсё ж таки пра Сабаленку зараз. А заўзець за яе вы? Я не заўзею за тых, хто па сутнасці не паказвае пра беларускую пазіцыю ў дадзеным выпадку. Гэта чалавек, які толькі па пашпарце беларус, і то на палову. А калі кажуць: «Ну вось яна перамагла, першая ракетка сусвету, Арына Сабаленко з Беларусі», няма вось гэтага, ну, крыху Гонар? гонару Няма. нейкага? Няма? Няма. Ёсць гонар за тых, хто сапраўды разам з гэтай нумарам адзін у свеце яшчэ застаецца выбітным беларусам, беларусам з вялікай літары. Тады так, тады ёсць Гуркоў. Ёсць гэты гонар. Ну, Гуркоў са сваімі пытаннямі таксама. Баскетбалісткі наши. Калі ласка, Леўченко, абсалютна. Для мяне гэта Сныціна. Сныціна, з якой я таксама рабіў інтэрв'ю і з якой мы ў вельмі добрых стасунках. Гэта выбітныя людзі, якія абралі свой шлях, вельмі нялёгкі. Увогуле сидела на сотнях. Так, вельмі нялёгкі шлях гэтых людзей. Трэба таксама пра гэта памятаць, што гэта іхны выбар, і калі мы знаходзімся ў такой сітуацыі выбару, то гэтыя людзі таксама выбралі. А вось тыя людзі, Герасімея, якія абралі дарэчы. Вось быць за вот, напрыклад, Лукашэнку, яны, на ваш погляд, абралі грошы, і калі гэта грошы, што гэта за грошы могуць быць, ці гэта, ну вось, страх перад такім дыктатарам, які Ці гэта можа ўвогуле спартсмен не павінен быць разумным чалавекам? Чалавекам ён павінен быць перш за ўсё. Гэта ключ у гэтым разуменні, калі мы глядзім на спартоўцаў, на дзеячаў культуры, незалежна, чым ты займаешься, гэта чалавечнасць нумар адзін з вялікай літары Ч, а не просто таму, што ён можа падтрымліваць Лукашэнку, можа, гэта ягонае перакананне, я не ведаю. Тут трэба таксама размаўляць з гэтымі людзьмі. Страх, я не лічу, што, а што у Леўчанка не было страху? І Леўчанка не баялася праходзіць праз сотні, праз тыя катаванні, якія былі ў яе ў турме, і таксама тыя артысты, якія выязджаюць на захад, напрыклад. Маючы арэны, стадыёны, а потым маючы малыя клубныя канцэрты, у гэтых людзей няма страху, але гэта іх выбар. І поэтому мы, знаходзячись побач тут, павінны таксама іх падтрымліваць, ісці на гэтыя канцэрты, ісці. А купалаўцаў няма страху, якія сёння вымушаныя працаваць там таксоўшчыкамі, грузчыкамі і гэтак далей, рабіць свае спектаклі? Гэта не страх, это іх выбар. Калі гэта іх выбар, што б вы ім сказалі? Таму што ўсё чым далей, тым больш падаецца, што ўсё гэта было дарма, што, ну, наша рэвалюцыя, зразумела ж, прайграла. Мы бачым, як Расія, як Гітлер зараз перамагае ў свеце, і гэтыя сотні, гэтыя пакуты і ўсё тое, што прайшлі гэтыя людзі, якія зрабілі свой выбар, былі дарма. Што ім можна зараз сказаць, каб неяк падтрымаць іх? Тады трэба паглядзець, зазірнуць у гісторыю, ці тыя людзі, якія прайшлі сталінскія лагеры, ці гэта таксама было дарма, ці тыя, хто згінуў у Аўшвіцы, гэта таксама было дарма. А розныя рэчы, розныя рэчы. У Аўшвіцы адное, а ў сталінскіх лагерах так, таму што мы ведаем вось гэты самы знакаміты прыклад пра акадэміка Вавілова, які быў запытаны, які захварэў на, я не памятаю на што, на пелагру і памёр. А гэты следователь, ягонае прозвішча Хват, ён памёр у ардэнах, яго бралі інтэрв'ю. Ён дажыў да такога ўжо добрага Так, таксама ёсць у жыцці. І ён памёр цудоўна. Каты паміраюць часамі вельмі ў цудоўных варунках, і пра гэта трэба памятаць. Але пытанне не пра тое, што я бачу па-за сабой, а тое, што бачу ўнутры сябе, і адчуванне унутранай гармоніі. Гэта, мне падаецца, самае істотнае. Прынамсі для мяне гэта самае істотнае: быць у гармоніі з самім сабой, прачынацца і ведаць, што я зрабіў годна, што я зрабіў правильно. Ну, гэта прывілей, так. Але шкада ахвяраў ГУЛАГу, таму што гэта якраз, я лічу, было ўсё дарма. Вось я лічу, это было ўсё дарма. І зараз, напрыклад, калі мы абвінавачваем некага, хто пайшоў на сделку, на вялікую сделку з лукашызмом, напрыклад, А я не абвінавачваю А я нікога. абвінавачваю, тому што я вось не пайшоў, а ты пайшоў. Я Лайно лічу, ты што такое. А гэта, там людзей пытаюць, мы не катуюць. ў праве ўвогуле абвінавачваць каго-кольвечы. Калі мы будуем дэмакратычную рэчаіснасць, то гэта не пра тое, каб навязваць камусьці свае ўласныя погляды, меркаванні і гэтак далей. Гэта пра тое, каб размаўляць, пра тое, каб дамаўляцца, пра тое, каб прымаць таксама іншасць. У дадзеным выпадку гэта іхны выбар і іхная адказнасць. Вы прымаеце іншасць, Грышы Азаронка? Ці Грышы Азаронак беларус увогуле для вас? Вось, Мы не можам таксама адабраць пашпарт Не можам? у Азаронка. Эх. Мы не можам таксама узяць і займацца тым, чым займаюцца яны. Хтосьці павінен гэта спыніць. Не можам выпісваць беларусаў, тых, хто нам не Не. падабаецца, так? Мы не можам выпісваць, мы не можам іх ставіць да сценкі. Яны павінны адказваць паводле закону. І калі будзе, маю надзею, што будзе, некаторыя пра гэта марылі ўсё жыццё і не дачакаліся, вольная дэмакратычная Беларусь, тады ў такой Беларусі мы можам гаварыць пра тое, што будзем разлічваць, але паводле закона, выключна паводле закона і артыкулаў у канстытуцыі, у заканадаўстве. Так у іх- Константин, прабач. А ў іх ёсць законы. А яны ж жывуць па законах. Па нямецкіх законах, напрыклад, можна было яўрэяў не браць на работу і нават забіваць. Па іхнім зараз беларускім законам Грыша Азаронак — это топавы журналіст, а падсасонны экстрэміст. Яны жывуць па закону. Па закону ў іхным уяўленні. Канешне. А закон павінен усё ж такі працаваць не так, як ён А ён працаваў не мывае ва іншым. ўстаўной грамаце, як не ў устаўной грамаце Івана Трэцяга ці Івана Четвертого Грознага. Вось, а ўсё ж такі закон павінен быць для ўсіх аднолькавы і роўны. Сёння, на Да, жаль, я, прабачце, яны аднолькавыя, роўны для ўсіх там. На жаль, не. На жаль, не. Бо сам Лукашенко кажа, што ў нас няма палітычных вязняў, а яны ёсць, яны Яна існуюць. вялікая розніца паміж законам і правам чалавека. Это ёсць гітлераўскія законы, ёсць сталінскія законы, а ёсць правы чалавека, якія ва ўсе часы аднолькавыя. І вось калі мы гаворым пра это, тады да. Ну, добра. Тут Тут мы это суботні эфір. А, слухай, мне цікава, я Не, гэта Зрабілася вельмі ўсё, складана, гэта так. вельмі ўсё цікава, і цікава увогуле паразмаўляць пра тое, а вось калі гэта ўсё скончыцца і мы вернемся да Беларусі, ці мы павінны змяняць усю гэтую сістэму, ці гэтыя вось усе людзі, якія былі часткай гэтай сістэмы, павінны, ну, неяк адчуць сябе ахвярамі гэтай сістэмы, каб паняць, што яны, зразумець, што яны нарабілі. Але ж тут пра такое. Ахвярамі, напэўна, Этычныя. ахвярамі, напэўна, яны не з'яўляюцца. Ўсё ж такі я б не рабіў з іх, не ляпіў ахвяраў, бо кожны дарослы чалавек сам Не, я пра вырашае, тое, што ці ён трэба робіць. іх зрабіць ахвярамі гэтага жа рэжыму, каб яны прайшлі гэты рэжым самі. Не думаю, што трэба нешта рабіць. Просто трэба будаваць Беларусь, беларускую Беларусь, і трэба быць шчаслівымі ў гэтым усім, а не займацца будаваннем спіралі ненавісці далей. Яе трэба спыніць. І калі мы спынім гэтую нянавісць, то гэта будзе наш шлях у любові да Беларусі, да сябе, да беларусаў. Падабаецца мне гэты шлях. Але ж Это на суботні Константин вечар, такі на суботні Ой, вечар дзякую, акурат. дзякую вам. Не, так шлях падабаецца, калі па табе ракеты не пролетают. А як ты дзіцё сваё выносіш мёртвае з дому пасля ракетнага удару тут і вось тьфу-тьфу-тьфу. Ну і што, вось скажы украінцу, які это зрабіў, што зараз мы тут павінны з табой спыніцца і ўсё ж такі гэтае кола гвалту прыпыніць. І украінец скажа: «А, ну, наверно, да. Наверно, менавіта зараз і павінны». А гэта вечнае, адвечнае пытанне, ці кат павінен абняцца з ахвярай, так? Гэта пытанне, якое парадаксальнае, не вырашанае, але пытанне, ці мы гэта спынім. Украінцу гэта вельмі складана сказаць, але я думаю, што мы не павінны даваць рады украінцам. Яны павінны самі разабрацца са сваёй рэчаіснасцю, сваёй краінай і з тым, што яны робяць унутры сваёй краіны. А давайте паговорым пра прыклады з літаратуры. Я ведаю, што вы там две-тры кніжкі прачыталі у жыцці. І напісалі. І нават і напісалі, да, так. Это жарт, калі што. Гледачы не ўсе, можа, ведаюць, хто такі Сергей Пацасонны, зараз скажуць: «Ну, як то так можна?» Так, пацікаўцеся. Я ж кажу, таблічка «сарказм патрэбна». Ну, Роналду адбельвае, адмывае тых шэйхаў за бабло, за вялікае бабло. Раскажыце самыя яскравыя прыклады з літаратуры, якія, быць можа, вам там запомніліся так. Вось падобныя умовы ў чалавека, і ён робіць гэты што выбар. І вось самыя такія, каб сёння можна было крышачку, ну, неяк так ад гэтай рэчаіснасці адысці, взять кніжку, прачытаць пра это на любой мове, неважно, якая это, беларуская літаратура, сусветная літаратура. І падумаць: «О, бляха-муха. 100 гадоў там, 200 таму напісана, а гэта пра мяне сёння ці там пра гэтую рэчаіснасць». Вось што вам такого запомнілася? Дайце, парайце что-нибудь. Слухайте, ну давайте паглядзім на беларускую літаратуру, і ў беларускай літаратуры маем вельмі яскравы у сучаснасці прыклад, калі чалавек выбірае бок улады, гэта спадар Чаргінец, які напісаў цэлы стос кніжак. Вось у расійскай літаратуры яскравы прыклад сучаснага пісьменніка — гэта Захар Прилепін, конечно ж. Захар Прилепін, які быў добрым журналістам у свой час, незалежным, нагадваю гэта, але потым трапляе таксама ў Чачэнію, цяпер гэта вайна ва Ўкраіне. Вось і піша, у прынцыпе, не надта дрэнныя кнігі, калі глядзець з такога белетрыстычнага гледача. Санька, Санька. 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 Вельмі цудоўная кніга. Так, Прилепінская. альбо «Обитель». Вось гэта не такія дрэнныя кнігі у прынцыпе, але гэты чалавек зрабіў свой выбар, ведаем, чым ён займаецца і робіць, якія грошы абірае і трэцца вакол улады ў Маскве. Вось пытанне іншае, ці гэтыя людзі увойдуць у канон пазней, бо у літаратуры ўсё ацэньвае час. Тыя, хто трэцца каля ўлады, вельмі часта робіць літаратуру, мастацтва такім інструментам для адбельвання, пра тое, што мы сёння размаўляем. Але, спадар Сергей, я не пра тое пытаўся. Але ў гісторыі іх няма. Не, я пытаўся пра менавіта літаратурныя творы. Дзе вось калі на ваге, да, мы бачым вось не ведаю, там паняцце чэсці, свабоды, достоинства. Пра годнасць, пра выбар Да. Дзе годнасці. выбар І камфорт, напрыклад, на іншай чаш. А Вось тут мне падаецца, што гэта ўся літаратура пра гэта. Уся літаратура, любая, у любой Ай, краіне. ну, «Памінкі па Фінігану» не пра тое. Прабачце. Літаратура — гэта ўсё пра выбар, дзе мы з вами як чытачы чытаем і абіраем той ці іншы шлях. Гэта як у Брыля «Мементо мори». А якія ваши любімыя ці застацца. Сюжэт, вось ваши любімыя прыклады, дзе вы сапраўды адчуваеце гэты нерв, калі чалавек Калі трэба выбраць? Да. Калі браць беларускую літаратуру, то у вечным выбары знаходзяцца ўсе героі Васіля Быкава. Это вечны выбар. Вы возьмите любую кніжку, открываете у Быкова, і гэта выбор паміж чалавекам і не чалавекам, паміж чорным і белым. І вось мы, як беларусы, не мусім некуды хадзіць далёка і шукаць у сусветнай літаратуры такіх прыкладаў. У нас ёсць свой. Калі ласка, открывайте у Алексіевіч, калі ласка, открывайте. Там у Алексіевіч забаронена ў беларускай школе, Ну, а так і Быкаў. І Быкаў вось. Неўзабаве. Так, две Скажите, хвілінкі. Пасля нашага эфира. А як вы лічыце, Васіль Быкаў, ён ўсё ж такі да чаго прыйшоў, да якога адказу для сябе? Чалавек, ну, не той, каб большасць, а, ну, ўсё ж такі чалавек — гэта пра дабро больш ці ўсё ж такі чалавек — гэта пра цёмную старану? Тут можна дыскутаваць, гэта вечнае пытанне. Гэта тое ж самае, што і у Дастаеўскага таксама: гэта пра дабро ці пра зло. Адныя філосафы схіляюцца, што гэта ўсё ж такі маральны выбар у кірунку святла, другія, што ў кірунку цемры. І тут мы можам вельмі шмат аргументаў і за, і супраць прывесці, і туды, і сюды. Тое ж самае і ў Быкава, тое ж самае і ў іншых аўтараў. Ваше асабістае меркаванне Маё асабістае наконт меркаванне, Быкава. што чалавек гэта Не расчараваўся Быкаў у чалавеке? Не думаю, не думаю. Але ён шукаў гэтага чалавека ў чалавеку. Добры пісьменнік — гэта не адказ на пытанні, гэта пошук гэтых адказаў. І мы разам з ім, як у Мэтерлінка, за гэтай сіняй птушкай бяжым, бяжым, бяжым. Пытанне не ў тым, што яна існуе ці яе няма, толькі пытанне ў працэсе пошукаў. А як вам падаецца, ці увогуле гэта магчыма, каб таленавіты чалавек, ну, вось ён абраў такі шлях, ну, ручкацца з рэжымам, ну, неяк быць такім камфармістам у гэтым усім? Good luck. І ці гэта магчыма ўвогуле, каб талент прыжыўся з гэтым усім, ці гэта, ну, такая гандаль сваім талентам, калі ты яго вось неяк, ну ўсё, ён расціраецца на гэтым шляху? Ёсць розныя прыклады таксама у культуры, калі таленты іграюць для каралёў, той же Шекспір, так, напрыклад, таксама. Ну, давайте так, да зямлі вось прыцягну. Беларусь сённяшняя. Вось мы глядзім тэлебачанне, вашых калегаў журналістаў, мы глядзім зорак, якія там існуюць зараз на гэтым тэлебачанні, ці збіраюць, ці не збіраюць. Ну, я сышоў з таго Мінск-арэну. тэлебачання, яны там засталіся, так. Кожны зрабіў свой выбар. Ну вось не бачым мы нейк такіх талентаў, такіх вялікіх, якія былі. Ну, няма іх. Ці гэта немагчыма зараз у сучаснай Беларусі з гэтым рэжымам? Геніяльнасць не прадаецца. Геніяльнасць і талент — гэта розныя рэчы. Можна быць здольным, можна быць таленавітым, але тады ты прадаеш сябе. Калі ты геніяльны, то ты не прадаешся, не купляешся, ты просто ствараеш. Геній — гэта вельмі часта не пра грошы. Гэта той чалавек, які можа быць абсалютна незаўважаны тут і цяпер, але застанецца навечна ў гісторыі пасля. Часам яго выпадкова на нейкім блашыным базары знойдуць ягоную кніжку, як, напрыклад, кніжку беларускага, зрэшты, пісьменніка, нараджэнца Менску Цыпкіна «Лета ў Бадэне», бо адкрыла вядомая даследчыца і пісьменніца Сюзан Зонтаг на базары, купіўшы гэтую кнігу, і так усе даведаліся, што ён напісаў калісьці гэты раман. Хаця пісаў для сябе ў стол. Вось. І потым пачалі гэта чытаць, аналізаваць, пісаць пра гэта артыкулы і гэтак далей. Поэтому геніяльнасць не пра тое, што мы едзем да шэйха і прадаемся за мільёны, лятаем джетамі ці яшчэ штосьці. Геніяльнасці патрэбна гэтая свабода? Без свабоды немагчыма тварыць. У клетцы нічога не створыш. У клетцы можна прэтэндаваць, але не ствараць. А як Бродскі стварыў? Дзе? У клетцы. У клетцы, будучы за кратамі? Не, ну таксама ён у высылкі быў. І там нават тварыў. Ну, у Бродскага спецыфічная высылка, тут пра гэта, і калі браць прыклад хатняя Бродскага. хімія такая, толькі далей крыху. Але у Бродскі таксама гэта, тут мы маем пэўную такую у творчай асобы сублімацыю, так, калі ты павінен прайсці праз нейкае цярпенне, каб ствараць. Але унутранай свабоды Бродскі ніколі не страціў. Так вось. Ну, і мне падаецца, я пра іншую свабоду, не пра свабоду вось у памяшканні, а пра свабоду, ну, калі ты зараз у Беларусі, ты Можна закрыць сябе ў клетку, але ўсё ж такі, калі ты унутры вольна, ты застаешься вольным. Мы тут У тебя есть так, шуфлятка. Пра іншую дарогу. А давайте мы до этой шуфляткі зараз і пяройдзем. Я вельмі хацеў Ну, вас давай. Калі запытаць. цябе закідваеш у клетку, ты сам не вырашаеш гэтага, а вось калі ты прадаешся, ты вырашаеш сам. У нас есть маладое дараванне. Ну, у нас есть брыльянт такі сапраўдны. Я хацеў бы Брыльянт у студыю. Да, каб Ігор паставіў там, напрыклад, вось файлик піца. Ну, давай. Маленькі кавалачак вось гэтага. Перебивку требует Игорь. Ну хорошо, Игорю так будет легче. Давай. Я хочу, чтобы Игорь поставил этого парня. «Пицца» называется фрагмент. Ну, короче говоря, появился поздняк Моладзі. для белорусской молодежи. Он называется Сапраўдны пазняк. Так, это называется Позднякс. Дима Позднякс — это молодой студент, вот, молодой студент, как это глупо звучит. Хотя бывают же и старые студенты. Бывают. Бывают. Да, молодой студент гродненский, любит рэпчик. И вот он написал песню «Гавайская пицца», выложил ее в сеть. И я, честно говоря, второй день нахожусь под впечатлением, потому что, мне кажется, прежде всего здесь фантастический текст. Вы что-нибудь слышали о Поздняксе, об этом именно? Да нашага эфіру не, але, ведаючы, што пра яго зойдзе размова, то адкрыў таксама, пачаў глядзець і слухаць. Ага. Ну, давайте еще зрителям напомним. Вот текстик небольшой. Смотрим на ценник, ладно, понятно. А чё, где секонд? Хочу остаться, жить в Беларуси и давать сотку бродяге на улице. Зря ты базарил, у меня все записано, я первокурсница. Земли слишком мало, мой рэпчик качает все лунные кратеры. Было трудно реально, рос под накалом, как Я это джунгли. называю именно голосом белорусской молодежи, росшей в концлагере после 20 года. Мне кажется, что он вышел и он говорит на их языке. Вот именно так сейчас чувствуют себя эти несчастные. Я склонен называть несчастными этих людей, потому что мне кажется, что свободы выбора у них все-таки не так уж и много. Что вы думаете про этого чувачка? Мяркую, што калі ў яго ёсць свой слухач, то Вельмі многа. няхай стварае так тое, што ён стварае, і няхай робіць. Я ўвогуле супраць таго, каб забараняць нейкую культуру і казаць пра тое, што мы павінны штосьці цэнзураваць, блакаваць і гэтак далей. Чытач блакуе свае кнігі, якія не хоча чытаць, чытач блакуе кліпы, якія не хоча глядзець, і музыку, якую не хоча слухаць. Ну, калі ў яго ёсць гэты рынок, калі ласка, гэта я не ягоны слухач. Вам не падабаюцца эти тэксты? Гэта не моя гісторыя. Я лічу, што гэтыя тэксты мне не падабаюцца па адной прычыне, бо уплятанне мачанак там і розных беларускіх словаў у гэтых тэкстах гэта тое, што робіць Лукашенко, калі ён хоча перайсці на нейкія іранічныя кантэксты, яшчэ штосьці ў сваёй дыскусіі, то ён тое, што ён робіць, гэта такое уплятанне беларускіх словаў, сказа, вот это вот у яго там змагары, вот это постоянно. Гэта тое ж самае для мяне, калі беларуская мова гучыць як нейкая, над чым можна рабіць іронію, пасміхацца ці яшчэ штосьці у кантэксце расійскай. Вы так сказалі, што нельга нічога забараняць, а вось будзе, калі вось гэта Беларусь будучыні, так, ну, вось новая Слушай, ты свабодна, хотела пачакай, остановиться пачакай, нас на пачакай, этом пачакай, чувачке. Ну калі ладно. ласка. Вось, а будзе такая вось наша новая Беларусь, і не трэба забараняць Russia Today там, не трэба забараняць Спутнік, вось гэты прапагандысцкі. Мяркую, што трэба у новай Беларусі і ўвогуле патлумачыць так, каб ніхто не хацеў гэта глядзець. А не тое, што мы гэта забаронім і праблема вырашаная. Ад блакавання Russia Today сітуацыя не зменіцца. Калі я захачу, я гэта знайду і буду Ну, дзякуй, ўсё адно всё, глядзець. ожидала толькі удакладніць. Прадоўжвайце, калі ласка. Ну, пытай пра хлопчыка. А, не, про хлопчика я почему, вот я ищу поддержки, я жене поставил вчера. И что, жонка не зразумела? Фан-клуб не збіраецца, Как-то да, так? Малой поставил дочке, и она говорит: «Да чухня какая-то». Но я ей, правда, поставил с Maybe Baby. Зрители наши пишут, что так откуда у него миллионные просмотры тогда? Кто со мной Ты зрабіў. здесь? Ты Просто, 100 понимаете, тысяч Але ты гэта расійскі зрабіў. рынок. Не забывайся, што на расійскім рынку прагляды Но он в зусім Беларуси іншыя. топчик. Ну, как Адкуль бы, ты ведаеш? А он ходит по улицам, с ним фоткаются, узнают. Вот онлайнер читал интервью, они ходят, да, и они его узнают. Прям, он говорит, сейчас невозможно пройти по городу. То есть вот такая популярность. Слава. Саладуху таксама распазнаюць. Ну, послушайте, все-таки песни Солодухи. Я очень люблю Андрея Битова. Андрей Битов когда сказал: «Прекратить, дайте поговорить времени его языком». И я вот глубоко убежден, что этот чувачок сейчас говорит языком времени. Вот хоть что со мной делать. Вот почему я Пытанне, считаю его. наколькі доўгі гэты прамежак часу. Ну, пока с Бастой не подписал еще контракт. Ну, не знаю. А вам вообще вот не глянулся текст его вообще ни разу? Не, гэта не мой тэкст. Але калі моладзь гэта слухае, то гэта Забараняць не выбар. будзем. Не, забараняць не будзем, няхай слухаюць. Можа, прынамсі, калі не ведаюць, што такое мачанка, то пацікавяць. Что я увидел в нем тогда, объясните мне? Слушай, мне Почему он меня так прибил? Почему мне? Мне падаецца, табе падабаюцца аўтсайдеры. Ну, вось ён такі Да, ну, он про это и неканвенцыянальна прыгожы. Вось ён такі, можа, ну, неяк. Абсолютный андеграунд. Причем, обратите внимание, «На земле мало места, мой рэпчик качает лунный экран». Он аутсайдер с амбициями. То есть это такое все в нем. Можа, табе і падабаецца гэты кантраст. Не знаю. Не Ну, знаю. але ж. Что я в нем нашел? Ну, не знаю. Ладно, не хотите. Змагайся, збірай гэты фан-клуб, Костя, Не хотите збірай. про Поздняк Хай ён прыязджае не да надо. вашага Тогда про Maybe шоу. Baby. Не, у Maybe Baby мы тут абмяркоўвалі яе у якім этэр, ну, пару этэраў Что ты там назад. Что ты насамрэч хочаш Там же пацягнуць? быў такі дисмисс. Ну, короче, калі одна рэперша на другую накидывае трек на трек, і Інстасамка — гэта расійская такая рэперша, і яна так пра Беларусію нешта казала. І вось гэтая Maybe Baby, яна якраз такі выкарыстоўвала вось тое, што вам не падабаецца. Там яна не казала пра мачанку, але аж такая пра Беларусь, то вось як такімі простымі словамі. Все чистенько. І вам такое не падабаецца, нават калі вось у той спорах з расейцамі таксама простыя словы, таксама, ну, нешта такое падобнае да мачанкі з Расейцы гэта ўсё робяць з пазіцыі вялікага брата. Гэта мне не падабаецца таксама, бо гэта такі падыход, што вы там са сваімі нейкімі там дранікамі, Шуфляткамі. бульбамі, шуфляткамі, з сабойкамі, гэтак далей, а мы тут вялікая імперія і маем што сказаць з вялікай культурай. Вось гэта іхны падыход. Калі б гэта гучала на пазіцыі роўных, тады б мне гэта падабалася, а пакуль што я гэтага не назіраю, на жаль. А расійскае інфармацыйнае поле менавіта скіравана на гэта. Паказванне нас менавіта такімі нейкімі Не только нас, там вообще малымі. все эти малые народы. Я недавно. У меня дочка очень любит сериал «Кухня». Знаете такой Российский. сериал? Да. Старый российский сериал с актером Назаровым, который осудил войну, уехал, он сейчас во Франции живет, все. Вот, и я время от времени слышу, что там происходит, и там какой-то герой, я не помню, это или в «Кухне» был, или там про отель какой-то, ну, те же актеры, те же режиссеры, там, конечно, все. И там про Казахстан, и там приехал герой из Казахстана, и вот что-то по-казахски, он по-казахски, и они там: «Ой, какой смешной язык». То есть, и вот, да, Але гэтыя ноты шавінізму, Шавінізм, яны абсалютна. прабіваюцца на такіх вельмі часта нізавых узроўнях альбо ускосных выказваннях, нейкім фонам праходзяць так абсалютна, дзе мы бачым нават зусім неважныя постаці герояў і гэтак далей. Гэта ёсць імперскія наратывы у культуры, у літаратуры, у музыцы. Яны вельмі павольныя, але тое, што вы сказалі, Костя, што гэта застаецца ў памяці. О, Гэта менавіта. чапляе. И дочке моей это остается вот это унижение по отношению к другому. Почему казахский язык смешной? Почему не русский язык смешной? Почему? Но это остается, действительно, вы правы. То есть они, может быть, сами даже этого не понимают. И, скорее всего, не понимают. Ну, Што яны если они робяць? это Ну, делают. вось на гэтай Я имею в праграме, виду, там, авторы якую мы этого сёння сериала. абмяркоўвалі, дзе была наша беларуская спявачка Каця Айова, яна была у праграме на ВК платформе, ну, дзе жаночы, ну, нейкая жаночая праграма, і там вось колькі там, чатыры вядучыя, і яны гагочуць са слова «Дилижанс». «Дилижанс». Ну, гэта Айова, якую я, седзячы за студыяй, мы гэта глядзелі, і ўзнікла такая думка, што гэта «Дьявол носит Прада». мусорный мешок». Вось гэта как раз Ауч! таки Ауч! Я хлёстка! Якраз таки той момант, калі можна было б там любую тэму праграмы даць на подпіс і пусціць тое, што кажа Айова, гэта было б не мела б ніякага значэння, пра што яна гаворыць, бо усе ейныя выказванні — гэта вось все пра ўсё і ні пра што. А тое, што гэта насміханне яно Дазваленне, дазваляе на тое, каб насміхацца над Беларусю, над беларускасцю, над беларускімі словамі і гэтак далей, ну, гэта таксама паказнік таго, дзе яна знаходзіцца. Яна цалкам абрала рускі мір. Сама виноватая. А тое, што яна Шагала паказвае у сваім кліпе, Нічога не карціну азначае. Шагала, гэта азначае толькі адно, што гэта карціна знаходзіцца ў рускам музеі ў Петербурзе, дзе відавочна яна яго пабачыла і пазіцыянуе яго як мастака расійскага, які знаходзіцца ў рускім музеі. Так я гэта бачу, бо Ой, як зусім же не так? пра Беларусь тут мова. То бок паміж намі. Давайте так я сфармулирую пытанне. Мне падавалася, калі мы гэта глядзелі, што між імі ёсць такая Во, розніца ці ёсць вялікая. культурная нейкая культурная, ну, пропасцю это не назовешь, ну, нешта такое паміж беларусамі і расіянамі. Ці як вось я прыйшоў до высновы, што тут не ў пашпарце справа, а ў тым, што хтосьці глупейшы, а хтосьці разумнейшы, і неважна, беларус там ці расіянин, ці казах. Мы ніколі нічога не навязваем. Гэта, можа, наш плюс і наш мінус. Расея заўсёды нясе свой рускі мір у добрым сэнсе і ў дрэнным сэнсе гэтага слова. Поэтому І ў гэтым ёсць розніца паміж і гэта наша розніца дзвюх культураў, калі так вельмі коротко сказаць. Марына уже там пытала про батлы Maybe Baby, паміж Maybe Baby і, як это, Інстасамкай. Гэта, ну, давайте будем шчырымі, гэта на сёння гэта літаратурны працэс, як бы мы того не хацелі там. Гэтыя батлы, рэп-батлы? Так, конечно. Ну, некалі былі батлы Есеніна з Маяковскім. О, я хацеў вас запытаць, Сёння іншы батл. А што у вас было ў гісторыі такого цікавага, што яны там адзін аднаму пісалі? Я не маю, ну, не толькі Есенін з Маяковскім, это такі відавочны батл, ну, про это ўсё. А вы ў беларускай літаратуры былі такія прыклады, калі там Кузьма Чорны жорстка пра Коласа? Ух. Ну, Ці цётка там у нешта. беларускай літаратуры таксама ёсць свая канкурэнцыя і свае заўвагі. Паглядзіце на Альгерда Бахарэвіча, якому паспрабуйце што-нибудь крытычнае сказаць. Я уже Альбо давно написать. забанены ў Фейсбуку. А, я хотел только сказать, напишите на Фейсбуку что-нибудь Давно забанены. крытычнае, і Я нічога не калісьці атрымаецца. прыходзіў, прабачце, я такую маленькую рэмарачку, на ягоны там нейкі курс быў, семінарчык, прыходзіў, чытаў свой тэкст, і он сказал, і я вылетел. Забанить. Я счастливый оттуда, я счастливый вышел оттуда. Бахаревич, то, что такая величиня, и он кажа, у. Ну, и не только бу, але сказал, працягвай, типа, давай. І я вельмі шчаслівы быў. А і ты працягнуў у Фейсбуке, ён табе забаніў, так? Ён мяне забаніў, таму я там напісаў пра беларускую мову дрэнна кое-што. На расійскай? Ось, за мову. Не, ну, это, слухайте, не будем, але, ну, Бахарэвіч, што, і каму ён, а каму яшчэ, каму з пісьменнікаў ад яго дасталася? Хто з ім у контрах? Ой, ну я не хочу тут уваходзіць Ну, а у нейкія трэба, контры, трэба. канфлікты, ці Субота. гэта, не будзем рабіць жоўту хіту. Як кажа наша Ніва, нам патрэбныя свае жоўтыя. Не, так а гэты чаму? ўсе. А вы з ім таксама на ножах? Не, я ў вельмі добрых стасунках, прынамсі, я так думаю. Я тоже думаю. Да гэтага эфіру. Пакуль не забаню. Не, ну, спадар Альгерд, ведаеце, ён можа сабе паводзіць як заўгодна, ён уже это заслужыў, як кажуць. Таму вось. Заслужаны медаль. А, ну, а яшчэ прыклады, хто з кім там пікаваўся? Слухайце, цяжка сказаць зараз наўскідку, якія тут такія яскравыя прыклады. Саша Філіпенко з Еўрарадыё. Ну, это ж не пісьменнік Еўрарадыё. Ну, прабач, журналісты. Сашу Філіпенку дастаецца зноў жа самае галоўнае, гэта за мову. Так Яго сёння. столькі раз Тое ж самае, што выпісвалі і Алексіевіч, што з не скажа дрэнна, вырвуць гэта з кантэксту альбо не вырвуць, заўсёды дастанецца ёй па поўнай. Але ж як вы лічыце, ці гэта добра, што мы абмяркоўваем, ну, нават і ў такім кантэксце, ну, і нешта такое там, ну, жоўтае, але ж мы гутарам пра беларускую літаратуру, пра беларускіх літаратараў. Ці гэта патрэбная частка медыа у медыяпрастранстве для гэтага, ці гэта, ну, неяк нізка для нас? Мне падаецца, што не канфлікты павінны быць самымі цікавымі, бо сёння гэты хайп, лайкі, прагляды, гэта ўсё лічыцца, але ўсё ж такі мы павінны памятаць, што ёсць нейкая місія яшчэ, так? І што, якая наша місія, да чаго мы імкнемся ў гэтым ва ўсім? Бо можна, канешне, пісаць, хто з кім развёўся, хто з кім пасварыўся, хто каго кавай абліў. Ну і вы бачыце стаўленне да вельмі сур'ёзнага выдання «Наша Ніва», якое скатваецца сёння ў гэтую жаўтушнасць. І стаўленне да гэтага выдання, ну, такое, якое ёсць. У прасторы публічнай вы можете гэта чытаць у каментарах, як рэагуюць людзі і гэтак далей. То бок пытанне, куды мы імкнемся і што пасля гэтага застанецца. Хай пройдзе, ужо заўтра ніхто не будзе гаварыць пра гэтыя разводы, жаніцьбы там, сустрэчы і гэтак далей. Але ж вось можа нейкі чалавек, які ўнутры краіны такі, ну, нешта такое разбаўляльнае, гульню нейкую паглядзець, ну, вот на гэты клікбейт націснуць. Вось ён паглядзіць: о, кніжка Алексіевіч, ну, можа, і прачытаю. Але, ну, вось і ніякім іншым шляхом да яго б не дайшло. Вось ён не чытае гэтыя літаратурныя веснікі, якія Ну, гэта таксама часопісы, агрэсіўны маркетынг пэўны, так, на гэта разлічаны. Але тут вельмі часта трэба не забываць пра тое, што маркетолагі адмыслова гэтыя хады ўсе прадумляюць. Адмыслова пісьменнік штосьці нібыта кажа, а кажуць Адмыслова разводзіцца, та? піаршчыкі дзеля таго, каб гэтыя кніжкі чыталі. Іншая справа, што у нашай прасторы мы яшчэ не на тым узроўні, калі гэта робяць піаршчыкі, а, на жаль, глупоты кажуць самыя персоны. Арганічным шляхом. Вось вы Алексіевіч згадалі. Недавно ж Абсолютно зноў недавно. трапіла ў той скандал. Кажа: «Я не владею испанским и не могу проверить, как меня перевели, но могу повторить, что я хотела сказать. Виноват не язык, а политики, которые этим языком пользуются. Во мне живут три языка: украинский от мамы украинки, белорусский от отца белоруса и русский, на котором я выросла». Ее спросили, может ли белорусская культура развиваться по-русски, как ирландская развивается на английском языке. И Алексиевич сказала, что она белорусская писательница и пишет по-русски. Типа, ну, вот, пожалуйста. То есть, ну, чарговы скандал з расійскай. Что не так з гэтым адказам Алексіевіч увогуле? Я думаю, что там трэба прачытаць арыгінал, канешне, бо з таго, што я арыентуюся і глядзеў таксама гэта інтэрв'ю, то у арыгінале не зусім так, і Алексіевіч тут мае рацыю, што яна выказваецца крышачку інакш, а потым хайпуецца і накручваецца вакол гэтага тое, што накручваецца. Гэта адзін момант. Ну, але з іншага боку, мы не маем іншай для вас Алексіевіч. Яна ёсць такая, яна піша па-расейску, і ёсць гэтыя кнігі, яна атрымала свайго Нобеля. Вось я хадзіў у новы тэатр у Варшаве на сустрэчу з Алексіевіч, была поўная зала людзей, мноства людзей былі зацікаўленыя бачыць яе і чуць. Вось, і гэта наш нобелеўскі лаўрэат, жывы, і мы яго вітаем. Падабаецца ён альбо не падабаецца, гэта ўжо наша справа. А як вам гэта выпісванне з беларусаў ці беларусак за моўныя пытанні? Я калі ішоў да вас на эфір, узнікла пытанне, на якой мове павінен гаварыць. Да, я вам сказаў, што я ў публічнай прасторы не карыстаюся расійскай мовай, і гэта мой падыход да рэчаіснасці, гэта мой выбар. І з іншага боку, я таксама разумею вас і шаную вас, і ад таго, што вы са мной размаўляеце па-руску, па-беларуску, на якой мове, для мяне гэта не якасць вас і не ацэнка вас як асобаў. Я ацэньваю вас як асобаў па тым, што вы робіце для Беларусі, для беларускай справы і гэтак далей. Не мова для мяне з'яўляецца вызначнікам чалавека. Гэта вельмі важна. Поэтому мы не можам узяць, выпісаць, што расстраляць тых беларусаў, якія размаўляюць па-расейску. Мне падаецца, што гэтыя прыклады ў беларускай гісторыі ўжо былі. А по Дастаеўскаму лекцыі вы на якой мове чытаеце? Па Дастаеўскаму я чытаю па-расейску, бо гэта перакладчыцкі факультэт, дзе вучацца перакладчыкі, польскія студэнты пераважна, але не толькі. Ёсць студэнты з Беларусі, з Казахстану, з Расеі, з Украіны таксама, якія прыходзяць, каб быць перакладчыкамі. У тым ліку у іх заўсёды ёсць нейкая мова: французская, японская, італьянская, так далей, ну і у кагосьці расійская, там другая, першая мова. Яны перакладчыкі. Поэтому мы вучым перакладчыкаў. А перевод, специалистов. А хартия переводчиков, как известно, гласит, да, перевод должен, как там? Я сёння пра гэта таксама разважаў, ведаеце, перад нашым эфірам. Тут размова пра іншае. Расійская мова — гэта яшчэ і разуменне людаеда Пуціна, разуменне той палітыкі, якая сёння адбываецца. І калі я назіраю за дарадцамі Трампа, то, як сёння з'яўляўся ў вашым эфіры, я разумею, што гэтыя людзі не разумеюць не толькі мовы, але і расійскай культуры. Яны не разумеюць, што за гэтым ідзе, яны не ведаюць гісторыі. Гэта абсалютнае невуцтва, якое ёсць у публічнай прасторы сёння. І з гэтым звязана моя місія ва універсітэце, каб тыя перакладчыкі, якія будуць перакладчыкамі, спадзяюся, пасля універсітэту, не сталіся такімі невукамі. беларусамі, якія не будуць весціся на ўсе гэтыя лекцыі псеўдагісторыі Пуціна. А што ідзе услед за расійскай мовай? Вы кажаце, яны не ведаюць, што ідзе за гэтай расійскай культурай далей. А што ідзе? Тое, што робіць Пуцін, гэта такое упіхванне псеўдагісторыі, не той гісторыі, якая была ў рэчаіснасці, а той гісторыю, якую потым напісалі ягоныя летапісцы маскоўскія альбо напісаў Карамзін у сваіх лічных тамах, а потым гэта ўсё перапісалі іншыя прапагандысты. І калі вы возьмеце сённяшні падручнік, напрыклад, я студэнтам бяру падручнік «История России» МГУ 2019 года, і у мяне там пазначана такія смайлікі на палях, дзе, напрыклад, у гэтай гісторыі кажется: присоединили Крым, там присоединили Сибирь, і вот яны ўсю гісторыю штосьці присоединяют. Что там стоит за? Полацк, например, яны наш беларускі присоединили, Иван Грозный, так, только яны так присоединили, что усім головы. Головы подрезали, да. А что это было? Освободили яшчэ. Вот, так что Украіну так. Я студэнтам заўсёды кажу: вось глядзіце, вы бачыце, что Грозны освобождае ягоны дзед Иван III, а потым ён вызваляе Новгород Вялікі, напрыклад, так, присоединяет. Вось, а тое ж самае з Полацкам, а тое ж самае сёння ва Ўкраіне, тое ж самае. На пачатку гэтай ўжо вялікай гарачай фазы вайны ў 22 годзе Дастаеўскі быў ледзь не галоўным віноўнікам гэтых падзей. Як вы лічыце? Я думаю, что тут не Дастаеўскі віноўнік гэтых падзеяў, а тыя, хто ўжываюць Дастаеўскага ў сваіх мэтах, гэта Дугін. Але трэба не забываць, што Дугін — галоўны ідэолаг рускага мира і дарадца Пуціна, чалавек, які пра Дастаеўскага піша ахінею з 90-х гадоў. А што піша? Ну, напрыклад, тое, што забойства старушки в «Преступлении и наказании» — гэта не так і дрэнна, бо наш рускі праваслаўны Раскольнікаў змагаецца з заходнім Петербургам, да, калі у скароце. Это было освобождение, мы не поняли. Это было присоединение старушки к миру небесному, да? К нашему русскому миру. Царствию небесному. Ага. І ён піша, што гэта не та. Ага. О. Вось такія закручаныя думкі. Трэба памятаць, што такія асобы, як Дугін, гэта ж не ідыёты ў інтэлектуальным сэнсе. Это вельмі адукаваныя людзі, якія маюць агромную базу ведаў, філасофіі, Тэарэтычную. гісторыі, так, культуры і гэтак далей. Іншая справа, як яны гэта маніпулююць. І потым мы трапляем вот на гэтага Дастаеўскага. Ну, але вот это Россия со сваім православием, самодержавием и народностью — гэта ж 19 стагоддзя, гэта яшчэ міністр адукацыі, іх просвещения О, страшна. тагачаснага Уваров, да, і гэта ж ягоная ідэя. Нічога новага. Яны таксама гавораць пра тое, што захад, Еўропа памёрла, так, і гэтак далей. Гэта ўсё з 19 стагоддзя ідзе, ўсё мы паміраем, паміраем, ніяк не памрэм. Спор славянофилов с з западнікамі. Западниками. Слухайте, а вам больш вось это супрацьстаянне, вам больш Дастаеўскі ці Толстой всё-таки? Ну, так, Можна шчыра, яшчэ шчыра. некага Як у браць? Толстога, як кажа у Толстога ў эпіграфы, прочитаете: «Аз отмщение и аз воздам», так, не мстите, за вас это сделает Бог. Вось гэта тое, што можна ўзяць ад Толстога. І Але всё? Толстой — гэта не мой аўтар. Не мой аўтар па сэрцы. А Дастаеўскі ваш? Дастаеўскі мне цікавы, таму што ён не дае мне адказаў, а тое, што я казаў, кідае мяне ў пошук. А Толстой пан мараліст, і ён хоча ўвесь час Ну, сябе ну, калі ты не робіш так, як ён, ён цябе на рельсы, як Але я Карэніну. забаўляюся з гэта. Слухайте, я забаўляю, такі прикольны старык. Я забаўляюся, я не ведаю, бо камфортней маёй душы. А які самы, ўжо я, прабачце, апошняе пытанне пра Дастаеўскага, і пойдзем уже да Maybe Baby. Не пойдзем мы да Maybe Baby. Ну, тады да нейкіх іншых рэчаў, добра. Які самы вось топ раман яго? Карамазавы? Дастаеўскага? Карамазавы, так. Я б браў брацяў Карамазавых, але калі хтосьці не хоча чытаць два вялікія тамы, 1000 старонак, Ніхто то не хоча яго чытаць сёння. Тады браю «Кроткую». Просто взять «Кроткую», 30 сторонок, і прачытаць. Там весь Дастаеўскі. Там же ж няма. У скароце. А як вы Алёшу зразумееце? Алёшу З ніяк не 30 сторонок. зразумееш. Да. Хопіць Вам і інквізітара двух Івана. тамоў не хопіць зразумець. Ну ладно, прабачце. Давайте пойдзем ад літаратуры Ад да Дастаеўскага. кіно. Да сучаснасці. Кіну, давай. Кіну. Няма справ. А мы будем перабівацца, Игорь? Так, будем. Делаем. О, бачыце, і телефон. І нават чыйсь телефон падтрымаў нашу перабілку. Мы Ну, што ты хацела пра кіно? абмяркоўвалі той, як сёння Беларусь выглядае ў сучасным кінематографе. Вось я паглядзела апошні сезон The Morning Show, maybe вы глядзелі, судя какой фабрик. Я глядзеў увесь ваш эфір, выключна сядзеў ад пачатку і да Не, ўваходу ў а можа, вы студыю. глядзелі гэты шоу, серыал гэты? Я глядзеў фрагменты, я не Потому глядзеў что ён жа цалкам. пра прамы этэр, ён пра гэтую всю пляцоўку, і вам вельмі Хопіць, 17 гадоў напрацаваўся ў прамым эфіры. Зразумела. Вось і там у апошнім сезоне, а гэта вельмі рэйтынгавы серыял, паказана Беларусь той, якой мы яе ведаем, з гэтым, як яны трыжды сказалі ў апошняй серыі, гулагам, з гэтым СІЗО. І потым я пачала вось неяк так даследаваць, а што, як увогуле Беларусь сёння ў сучасным кінематографе выглядае, і выглядае, што ў нас там ці гэта хімузброя нейкая, мы то у нас гулаг, то у нас нейкія забойцы з Беларусі. Як вам падаецца, вось, для майго сувядоўца Канстанціна, яму падаецца, што гэта добра, што Беларусь трапляе ў гэтыя спісы нават у такім дрэнным выглядзе, але ж добра, што пра нас і гавораць, ну, то бок яны кажуць, што вось там так дыктатура. Як вам падаецца, ці гэта добра, што мы зараз вось у такім стане выглядаем у сучасным кінематографе, што мы Гэта непазбежна, што мы так выглядаем, таму што, ну, сітуацыя такая, якая ёсць, жыццё такое, але жыццё зменіцца, і зараз адкрыецца гэта Беларусь, і ўсе паедуць у Беларусь і пабачаць, што гэта зусім іншая краіна. Вось іншая справа, калі польскі блогер так паехаў у Беларусі, паказвае, як там чыста і цудоўна, гэта таксама з аднаго боку кажуць: ну добра, што ён увогуле пра Беларусь распавядае, хіба Зміцер Гурневіч са Свабоды вельмі цешыўся з гэтага ўсяго. Але ўсё ж таки мяне гэта не так цешыць, таму што з аднаго боку чысценька, прыгожанька і поўныя крамы, але у гулагу знаходзяцца людзі за кратамі, і гэта зусім ужо не забаўна. Вось, а пра гэта блогер не кажа, бо яму трэба праехаць, вярнуцца і захаваць сваю свабоду. Вось у гэтай сітуацыі. Поэтому прыйдзе іншы час, будзе іншая Беларусь, і ў іншых фарбах гэта будзе паказвацца. Я думаю, што нам ёсць што паказаць. Что ты? Не, ничего. Не, ничего. Ничего. Я думаю просто про тое, что а калі было такое, вось гэта амерыканскае кіно. А калі было так, что вы кажаце, у іншых фарбах паказаць, каго амерыканцы, это імперцы, паказвалі у іншых фарбах? У іх калі нейкая вось там Беларусь, Украіна, Россия, яшчэ штосьці, абавязкова злодзей. Ну не, нейкі ну, там мексіканец, Еўропу абавязкова паказваюць добра. А? Ну, Еўропу добра паказваюць, Ну, што яны Францыю там, што, добра. як, што яны там паказваюць? У серыяле, Эмилию Парыжы паказваюць. Здрасте, приехали. Не, а так показывают, что Эммануэль Макрон кажа: не, у нас будете здымать. Не, я Стойте. просто не памятаю. Я памятаю, што вось ёсць, мы абмяркоўваем вобразы нейкіх там ну, дзе Том Круз быў? У «Миссия, «Миссия невыполнима». Или там Джон Уик. О, быў же ж такі Як Баба Яга. Да, ну, герой адмоўны, беларус. Так, Ці не? беларус. Ён был там, дзіця Беларусі. І мы гэта да, вось мы як толькі, і мы такія адразу вось вобраз Беларусь. Ну добра, а які ён можа быць, як ён можа быць станоўчым, вобраз Беларусі ў амерыканскім кіно? Ну хоць і адзін прыклад прывязіце мне. Ну, калі не абавязкова Святлана Ціханоўская з'яўляецца на CNN і гэты вобраз выбудоўвае ў Это не публічнай кіно, прасторы это не кіно. амерыканскай, але рэжысёры гэта чуюць, гэта чуюць акторы, гэта чуюць людзі, якія работаюць у шоу-бізнесе таксама. І ясна, што гэты вобраз такі, а не іншы, і мы тут нічога з гэтым не можам зрабіць. Ён такі будзе, пакуль ёсць тое, што ёсць у Беларусі. Калі гэты вобраз будзе цёплы, прывабны зусім з іншага боку, ну тады будзе выбудоўвацца То есть мы іншая чакаем рэчаіснасць. нейкія такія крутыя жаночыя ролі, а пасля уже таго, што здарыцца ў Беларусі, калі там, ну, мы, я не знаю, вы, мы вернемся, калі Святлана Ціханоўская будзе вось займаць галоўную пасаду ў краіне, тады вось з'явяцца гэтыя іншыя фарбы, Беларусь будзе як это з жаночымі Калі Беларусь прообразамі. панясе сябе ў свет зусім у іншай рэчаіснасці, вядома, што тая ж Ціханоўская сёння намагаецца гэта зрабіць на міжнароднай арэне. На тое, што яна робіць на міжнароднай арэне, тут я да яе не маю нейкіх там прэтэнзіяў, і гэта вельмі важна, што пра Беларусь увогуле ідзе размова, што пра яе памятаюць і гэтак далей. Ну але калі галоўнымі навінамі ідзе пра Беларусь, што выйшла 50 палітычных вязняў, Ну то як могуць успрымаць Беларусь? У краіне, дзе ўсё ружова, 50 палітычных вязняў не выходзяць. А колькі часу нам патрабуецца, каб гэта змяніць, вось такі выгляд, які ў нас сёння ёсць? Ну вось зменяцца нешта ў Беларусі, як мы будзем, як доўга мы яшчэ будзем выглядаць гэтымі злодзеямі? Мяркую, што гэта можа адбыцца вельмі хутка. Гэта можа быць 5-10 гадоў нават. Такі пераломны момант, як мы сябе панясем з нашай культурай і так далей. Таксама тое, што мы павінны сёння рабіць, не чакаць, калі заўтра штосьці зменіцца, а ўвесь час адстойваць сваю гэтую маленькую сваю беларускую тэрыторыю. Калі я еду кудысьці ў музей, іду і гляжу тыя ж карціны Шагала, то гляжу, а як ён падпісаны, ці гэта Расійская імперія так на карціне напісана, ці ўсё ж таки там ёсць слова «Беларусь». І вельмі часта, напрыклад, у Вене так была зараз вялікая выстава, дзе Півавараў сказаў, что это расійскі мастак. Вось я глядзеў, і у Вене ўсюдах было падпісана, што гэта цяпер Беларусь. Усюдах было напісана, але ў каталозе выставы ўсё ж таки не. Расійская імперія. Каталог быў выдадзены раней, а тое, што таблічкі можна было змяніць пад карцінамі, гэта было змененае. Ведаю, што беларусы пішуць лісты ў інстытуцыі, намагаюцца змяніць гэта. У тым жа Нью-Йорку з Шагалам была гэтая сітуацыя, і музеі ідуць насустрач і змяняюць. Я таксама ў Вене бачу, і мне так сэрца радавалася, калі «Віцебск now Belarus», ну вот падпісаныя карціны так. Таксама ў той жа, калі я, напрыклад, займаюся там літаратурай ці культурай, то я заўсёды увесь час падкрэсліваю: нараджэнец Менску ці штосьці быў звязаны чымсьці з Беларусю і так далее. Гэта такі прасоўванне нашай Ну, Беларусі конечно. ў гэтую павестку. Мягкая беларусізацыя. У Бельведэры это было. Так. Падаецца, Ой, да. Сергей, Не, колькі у Альберціне. А, ці ў Альберціне. Альберціне. Колькі вам комплиментов насыпали в нашем этеры. Как мы скучали по чуть-чуть ошибочка в фамилии, ну, по Сергею. Спасибо, что пригласили такого классного гостя. Ведаеце, Спасибо большое за гостя. Сергей файна выглядае, дарэчы. Дзякую, даражэнькія, бо я скажу словамі майго выкладчыка, які у нас вёў беларускую літаратуру 20 стагоддзя. Калі спазняўся на лекцыю, мы ўсе чакалі, думалі, вось ён не прыйдзе, вось ён не прыйдзе, а ён усоўваў сваю лысую галаву ў дзверы і казаў: «Што думалі, я памёр? А я жывы». Вось, так што Падсасоны яшчэ жывы. Жывы, жывы. І чым і Жывее ўсіх жывых. пытаюцца нашы гледачы і гледачкі, чым вы займаецесь пасля сыходу з Белсату? Пасля сыходу з Белсату? Ну, акрамя вось прафесуры. Шчыра сказаць, я думаў, бо там у мяне было занята мноства часу. Я думаў, што я вось іду і буду сядзець дома і варыць боршч. А нарэшце хадзіць гуляць з сабакам, займацца домам і гэтак далей. Аказалася, што нібыта у цябе знікаюць тыя праекты, а часу у цябе робіцца менш. Як І гэта, бо зноў з'яўляецца штосьці на гэтае месца. Не, это так працуе. Хтосьці цябе запрашае рабіць гэта, хтосьці рабіць іншае. Поэтому дадаюцца новыя рэчы. Асноўная моя праца — гэта універсітэт і студэнты, якімі я больш грунтоўна заняўся. На жаль альбо на шчасце для іх, гэта трэба у іх запытацца. Заўтра мы з імі, напрыклад, разам ідзем на балет. Такая моя педагагічная дзейнасць. А як падпісацца на, як у гэтую групу запісацца? Напісаць на мэйл, будзеце ў рассылцы. Дзякуй. Буду запрашаць заўсёды, калі мы кудысьці выбіраемся дастаткова часта. Вось, так што гэтая дзейнасць, вельмі шмат канферэнцыяў. Калі сачыць там за маім фейсбукам, то людзі могуць пабачыць, што я вельмі шмат езжу на канферэнцыі, дзе, а гэта таксама праца — прыгатаваць даклады пра літаратуру, пра культуру, пішу рэцэнзіі. Гэта тое, што я люблю, тое люблю рабіць, і мне падаецца, нарэшце таксама такое адчуванне унутранага спакою. Вось, журналістыка таксама існуе. А не сумуеце па гэтых прамых этэрах, вось? У нейкім сэнсе так, але з іншага боку і не. Вось, тое, што я зрабіў, я не шкадую абсалютна. Тут гэта быў выбар сумлення і несумлення, і іншага выбару быць не магло. Вось, а што тычыцца яшчэ іншых рэчаў, то неўзабаве, не буду зараз сказаць дакладна, але зараз я працую над вельмі важным беларускім праектам, і неўзабаве. Вы даведаецеся, Інтрыга. якім. І вы даведаецеся, якім. Я спадзяюся, што Кніга? атрымаецца. Так, гэта будзе кніга. Вось, але гэта будзе вельмі, вельмі цікава і нечакана. Спадзяюся, што мы Але ж працуем мы ўжо днямі і чакаем. начамі. Днямі і начамі працуем, Ужо каб чакаем. паспець на час. Вось, так што ёсць чым займацца і ёсць што рабіць. Але таксама памятаю заўсёды пра тых, хто хоча мяне бачыць, Ну поэтому вось тут шматлікія. пагадзіўся прыйсці. Дзякую. Ну, дзякуй вялікі. А у камбэка не будзе ў прафесію? Камбэка ў тых умовах, якія ёсць, пра Белсат? Не, ну не абавязкова Белсат, чаму? Не абавязкова, не ведаю, не ведаю. Тут трэба грунтоўна ўсё ўзважваць і думаць. Вось, так, я вяду шматлікія івенты, таксама інтэрв'ю нейкія, гэта ўсё за мной застаецца. І у нас есть пытанне, якое я, ну, не разлічвала вам Я хацеў задаць. пра прафесію працягнуць крышачку, таму што ты пра сабаку? Ну, что ты спойлеришь? Ну, потому что... Потому что не трэба. Ну, задавай. Я хацеў спытаць у вас пра гэтую новую журналістыку, так бы мовіць. Это тое, чым мы займаемся. Тое, чаму там не хапае стрыманасці, не хапае інтэлігентнасці, не хапае там яшчэ чагосьці, чагось такого не хапае, не хапае, не хапае. Это тое, што дазваляе сабе там у прамым этэры назваць Трампа мудаком. Ну, я про сябе кажу і так далее. І такіх, як я, ну, весь YouTube. І гэта такая новая Ну, журналістыка. гэта блогінг, гэта не новая журналістыка. А что так? Ага, то бок гэта папросту памылка ў тэрміналогіі? Думаю, что так. Тут, А ці ёсць увогуле новая журналістыка і што это? Журналістыка заўсёды тая ж самая, яна незменная, яна мае свае стандарты і яна павінна захоўвацца. Увесь гэты клікбейт, ён паволі таксама мучыць людзей. Людзі ўжо не хочуць чытаць проста загаловак, а потым у артыкуле не знаходзіць таго, пра што ідзе размова ў загалоўку. Людзі хочуць аналітыкі, людзі хочуць сур'ёзныя размовы, людзі хочуць розных рэчаў. І поэтому ёсць вы, у вас ёсць свая аўдыторыя, ёсць іншыя, ёсць свая аўдыторыя, хтосьці вядзе палітычную размову, іх свая аўдыторыя. Чым нас больш, тым лепш. Большы выбар. Угу. Ну ладно. К пытанню, а як ваша апельсинка поживает, спадар Падсасонны? Абрыкос, напэўна, мой. Абрыкос. Абрыкос мой. Іншы фрукт, так. Вельмі непакоіўся, што я сыходжу сёння на эфір і не хацеў заставацца без мяне дома. Вось, але дакладна ён цешыцца пасля майго сыходу з Белсату, бо для яго ў мяне больш часу. Так што мы вельмі шмат гуляем разам, праводзім час разам. Увогуле, ведаеце, за гэты час ужо год пасля майго фэйл інтэрв'ю са спадарыняй Коўшык мінуў. І хочу сказаць, што за гэты год я зразумеў вартасць блізкіх людзей вельмі не то што па-іншаму, а больш грунтоўна, бо гэтыя людзі, дзеля якіх мы існуем і якія для нас існуюць, і мы павінны пра іх памятаць, пра нашых блізкіх, бо ўсё гэта ўсё пыл, жыццё вельмі хуткае. Не рана вы пачалі такія думкі агучваць? Не, гэта вельмі добрыя Мне думкі. падаецца, што Чаму? тут кожны пра гэта павінен думаць і памятаць пра гэта, хто вакол нас, хто нас атачае. Нашыя самыя дарагія, самыя каштоўныя людзі — гэта наш скарб. А як вы вось насамрэч, калі ўжо мы пра абрыкосіка, да? Пра это прыватнае жыццё, ну вы выглядаеце як нейкі спартовец, ну то бок ну, не хлопчык ужо 20гадовы, але вось вы так Хаджу на сілоўню. Сапраўды? Хаджу на сілоўню, таксама, ну, кожны дзень усё ж такі па пару кіламетраў праходжу з абрыкосікам. Абрыкосік. То бок сілоўня. А вось ужо Дыета таксама. Я Што, вельмі сур'ёзна, і ўвогуле я вельмі люблю гатаваць. Можа, мала хто ведае пра гэта, Не але я ведаем, так. вельмі люблю гатаваць. Чакаем кулінарнае шоу. То бок нутрыцыялогія Запрашайся, будзе нутрыцыялогія Так, супер. это ваша історыя. Я вельмі люблю гатаваць, але для гэтага мне патрэбна шмат часу, бо мне трэба выбраць добрыя прадукты, трэба гэта ўсё прыгатаваць. Пакайфаваць ад працэсу. Так, у мяне сябры ўвесь час скажуць: «Калі ты нас запросіш на боршч, калі ты нас запросіш на боршч?» То Ну, бок пра боршч был не жарт. Гэта не жарт. Гэта не жарт. А. Боршч у мяне, Прабачце. кажуць, вельмі добры. Але нельга быць даследчыкам Дастаеўскага і не піць. Залежыць што. Што-небудзь. Што у вас ёсць? Гарэлку, Што у вас ёсць, выцягвайце. Віскар, там, што? Ну, А вы вось да стакане не дачапіліся, да? А і, можа, там і не вода. Можа, і не вода. Ведаеце, вось цягам гэтага года я стаў менш піць алкаголю. Як так? Гэта цікава, я не п'ю ў крызісных сітуацыях. Гэта пасля таго, як сышлі з Белсату. Так, я тады мабілізуюсь і пачынаю працаваць, калі ў мяне нешта трэба вось выйсці з гэтай сітуацыі крызіснай. У мяне тады наадварот, я не іду ў алкаголь. Алкаголь для мяне гэта дадатак размовы, дадатак шчаслівых момантаў заўсёды. Я люблю сябрамі папіць віно, напрыклад. Учора быў дзень народзінаў маёй пакойнай бабулі, 21 лістапада, і мы адкрылі бутэльку віна, выпілі па кілішку, узгадалі яе, якая яна была, якім чалавекам і гэтак далей. І гэта тыя моманты. Ну, зразумела, добра. Я вас Але, вельмі добра але понимаю. каньяк добры. Сёння сяброўка да кавы 11 гадзіне налівала бальзам рыжскі. А, Ну, так вы под гэта бальзам. база. Калі да яе завіталі сёння раніцай з тортам. Слухайте, прабачце за такое пытанне, ўжо зусім можна было бы пацікавіцца да эфіру, але неяк. А калі вы з'ехалі з Беларусі? З Беларусі я з'ехаў у 2008 годзе. У 2008, то бок ужо хуценька будзе Хутка 20, будзе 20 гадоў. 20 гадоў. Так што поэтому усім беларусам, якія заўсёды мне казалі: «Ну, мы хутка вернемся, хутка вернемся», я б тут так сказаў, што будьце асцярожнымі, невядома, калі мы вернемся і ці ўвогуле. А толькі праца на Белсаце вас вымусіла застацца вось у беларускай кантэксце? прасторы? У беларускай прасторы? Не, гэта мой свядомы выбар, гэта мой шлях. Для мяне не Белсат, уласна, гэта, канешне, вельмі шмат таго, што мяне прывяло да беларускай Беларусі, так, але гэта таксама знаёмства з цудоўнымі людзьмі, якія ёсць, гэта літаратура, бо ўсё ж такі я скончыў беларуска-рускае аддзяленне ва універсітэце і быў настаўнікам беларускай мовы і літаратуры ў школе таксама, па размеркаванні, між іншага, у Буда-Кашалёўскім раёне у Беларусі. Так. Вядомая нам Вось, зямля. так што было самае рознае. І у пэўным моманце ты разумееш, што гэта наш шлях, і калі не мы, то хто? Самае складанае заўсёды гэта Расейцы. перайсці напрыклад, на беларускую мову з тваімі блізкімі, якія цябе ведаюць з дзяцінства і якія не размаўляюць на мове. Але калі ты ўжо гэта зрабіў, тады ўжо назад няма дарогі. Всё, гэты першы крок. Абсалютна. То бок вы рускую выкарыстоўваеце на лекцыях і Гэта інструмент маёй працы. Я цешуся, што я ведаю гэтую мову, на якой магу прачытаць літаратуру, але не тэксты. больш. Не. Амаль не Не. карыстаецеся у жыцці. Не, увогуле не карыстаюсь у жыцці. Гэта я хутчэй раблю тое ж самае, што робяць беларускія рэперы з беларускай мовай, з расійскай Расійскія выкарыстоўваю як расізмы нейкія. дзесьці жарты Так. нейкія. Зразумела. Ну, Ну, это цікава, мне конечно. падаецца, дзесьці было апошняе самае галоўнае пытанне. Дзе ў чаціку? Боршч класічны ці з фасоллю, з балгарскім перцам? Не, класічны, буракі. Рэцэпт. Буракі, я заўсёды на ялавічыне гэта гатую. Так, вау. Гэта ялавічына, я яе добра гатую, потым мелка, мелка, мелка яе наразаю. Пасля на гэтым вось бульёне, прыгатаваным з У-ля-ля. часныком, з цыбуляй, дадаю туда вельмі шмат бурака, морквы Морква. і цыбулі. І гэта, ўласна, А увесь сакрэт. картошка? Што? А бульба? А, Не. Без буль? Не. Боршч без Магу, буль? не, магу потым дадаць туды смятану, яйка і кроп. Яйка ў боршч? Так. У-ля-ля! Але гэта ўсё. Гэта як дадаткі. А як это яйка ў боршч? Гатуем і рэжам і кідаем. Навошта яйка ў боршч? Я разумею, калі яйка ў халадніку гэтым чырвоным. А ў Так боршч? Паспрабуй. А спрабуйце. Вось вам і рэцэпт, даражэнькі. Можна загаловак такі зрабіць з Сергеем Пасусовым? Боршч. Боршч і яйкі. Боршч. Боршч. Яйкі. Яйкі ў Яйкі боршч. ў боршч. Яйка ў боршч или Не, цудоўная назва для якога-небудзь там романа ці Раман хай аповесці. свае не кідае нікуды. Ой, як было добра. Так, у нас былі данаты падчас нашага этэру. Ольга Лоўкі. Што? Амаль Ольга Лойка, але ж Ольга Лоўкі. Прывітанне з Кіпршчыны, 5 еўра, дзякуй вялікі. Містер С, Марыне на Шанел, дзякуй. Кастусю на хамон, дзякуй за працу, наша возьме, а Трамп лайно, 25 еўра, 100% разумення. Ад Самон дзякуй за вечар, 5 еўра. Яшчэ ад Александра 25 еўра без словаў і нехта Стеклапот. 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 2 еўра 2 і еўра такі у YouTube. Dancing авакадо. Дзякуй вам вялікі за данаты. Я нагадваю, што гэтая праграма, гэтыя прамыя этэры выходзіць толькі 100% за вашыя грошы. Ну, так здарылася. І дзякую вам за гэта. Гэта для нас вялікая матывацыя, што беларусам вось вельмі такі кантэнт важен, мы важны як медыа незалежныя. Дзякую, дзякую сапраўды вам. Данаце ім. Дзякую. Данаце ім, калі ласка, няхай яны існуюць, няхай яны робяць гэтыя эфіры. Мне падаецца, што ўвогуле усе мы, медыі беларускія, у складанай сітуацыі, мы ведаем, што гэта такое, і па гэтаму вельмі важна, калі мы патрэбныя беларусам, калі беларусы ўдзельнічаюць у падтрыманні нас. Дзякую вам вельмі. Нам гэта не часта з намі адбываецца, калі нам у гэтых этэрах нам дзякуюць наши гледачы і за тэмы, і за госці. Вельмі за вас дзякуюць. Дзякуй, што вы да нас дайшлі сёння. Дзякую, што вы запрасілі, і дзякую, спадарства, вам, што вы цешыліся пабачыць мяне. Я цешуся, што вы там ёсць і глядзіце нас. Я таксама дзякую. Падаецца, это таму, што я сёння большую частку эфира маўчаў. Не, гэта не было так, як табе падаецца. Не? Дзякуй вялікі, Марына Ментусова Канстанцін Каверн. і Сяргей Падсасонны. Вельмі дзякуй за Дзякуй. тое, што прыйшлі до нас. Дзякую. Да сустрэчы. Да пабачэння. О, не, у ніжнюю. А з вами мы убачымся ў наступную суботу. Пока.